Опа, з'явилася нарешті. Руку поки нема. Вітаю всіх. Так. Вітаночки, вітаночки. Так, де у нас? Гука гуні поки нема, це нормально. Прийшлося перезапускати это, конечно. Отмовилася дозагружатися. Вітаю усіх. Добрий день. Добрий день. Ми сьогодні гуляємо у Crusader Kings 3, але не зовсім звичайно. Як і у попередній раз ми гуляли у Всесвіті The Elder Scrolls, сьогодні у нас Всесвіт Володара Перстенків. Вітаю, Тенчик, вітаю, Регана, вітаю, Рудак. Вітаночки вам усім. Оп, пішла музика. Треба зараз доналаджувати, мені подається, заголосно будемо. А, ні, нормально. Гэта мне ў навушнікі нешта б'е. Ну, выглядае як мінімум на полосцы нормально. Добренько. Глядзіце. Вітаю, Прубай. Што сёння робім і як мы будзем гуляць? Як звычайна я гуляю у каралёў крыжакоў, ну і ў прынцыпе часта ў гульні парадоксаў, калі ёсць нейкая фіксаваная мапа, з якой ўсё пачынаецца, то бок тыя ж крыжакі. Ну, нешта яно. Мне падаецца, заголосно. Просто потом музыкі не будет столькі. Давайте я зараз прыцішу і потом вернемся до гэтага. Мне падаецца, яна нейкая занадта прям эпічная. Глядзіце, тут прям эпохі розныя. Прям да халеры іх так. Які тут імплементед. Ага, ну добра. Карацей, глядзіць, тут прям цэлыя людзі замарочыліся. Я паглядзеў, гэты мод гіганцкі насамрэч. Я думаў, што гэта, ну, тыпу, ну, модзік, так? Там людзей працуе над ім, як не ўсе студыі інды-распрацоўкі сабе могуць дазволіць. Гэты мод важыць нешта там 2 гіга з чымсьці. Вось. Ён закрывае прям цэлы набор эпох, так, розных перыядаў. Ну, в прынцыпе, так, ён закрывае толькі... Не, яно тут 3000 як бы плюс-мінус закрывае, просто што яны плануюць потым усе эпохі бахнуць. То бок вось прям да халеры. Малайчынкі вялікія. Глядзіце, што мы зробім. Мы абяром, з-за таго, што мне вось гэтыя усе нейкія рэгіянальныя праблемы незразумелыя, так, і мне бы просто хацелася бы пагуляць у пэўную, ну, просто дзе-небудзь, так. Мой план такі. Я абіраю любую фракцыю. Я люблю абіраць выпадковую, просто вось што выпадзе, так, і за гэтую нацыю гуляць. Адзінае, што мне не цікава, што там на поўдні адбываецца. Абсалютна пофіг, што там на поўдні адбываецца. Таму, глядзіце. Вось, я зараз... Глядзіце, мапа прям. Ачмурэць. Так. Яна значна больш, чым я увогуле ведаю пра сусвет Володара Перстенкаў. Каб вы разумелі, усе падзеі Володара Перстенкаў адбываюцца... Вось тут Шыр, вось тут Мордар. Вось яна. Прямая лінія. Вось яны падзеі. Тут яшчэ, як вы бачыце, значна больш. Больш, чым было ў фільме альбо ў кнізе, так? У кнізе зноў Шыр, і вось сюды дзесьці адзінокая... Вось яна, адзінокая гара. Вось мы, так? Карацей, глядзіце, з-за таго, што я не ведаю нахрен, што тут адбываецца вось у гэтай частцы, то я буду рандомна сабе абіраць, так? Я проста рандомнага персонажа сабе возьму, але... я не буду браць нічога, што у паўднёвай частцы, вось ніжэй, можна сказаць, ніжэй за Мордар, ну, можа, вось у гэтай частцы яшчэ. Але, па сутнасці, я жадаю дзесьці вось у гэтым рэгіёне быць. Хутчэй, што нам кіне штосьці тут унізе, таму што тут і краіна шмат, і яны нейкія мелкія тут ёсць, і, карацей, я не ведаю, прям чат, я баюся гэтай гульні, тут шмат усяго, і хутчэй за ўсё сваім за Смауга можна? Вось давай, не, Смауга ж няма ўжо, ну, тыпу, гэта падзеі ўжо вайны Перстенка. Вялікай вайны. Вось там ідуць падзеі, і вось пра іх будзе гаворка, і ўсё будзе адбывацца з імі. Так, давайте, паехалі. Будзем рандоміць. І нам закінула, дзе мы ўвогуле. Гэта на поўначы. Гэта на поўначы. Так што тэхнічна я павінен быць згодны. Але, каб вы разумелі, гэта не нейкія нам знаёмы. Я думаю, што... Я думаю, ўсё ж такі варта абіраць кагосьці, каго мы ведаем. Альбо хаця бы ў рэгіёне, які мы ведаем. Так? Ну, тыпу... Таму што гэта за адзінокай гарою... Вось адзінокая гара, зноў.
І гэта далей, кудысьці там у далёкія яшчэ землі, я прям не ведаю. Штосьці тут. Мне гэта нічога не кажа. Роль да знаёмага. Так, карцей, да, какойсьці знаёмага. Так. Гэта дзе? Гэта мы ў Гондары, дарэчы. Гэта ў Гондары каля... гэты горад яшчэ не захапілі. А, не, пачакайце, там будзе захоп горада вось тут, на ўзбярэжжы, так? Ну ладно, персонаж-то не знаёмы. Божухна, нет, гэта зусім... Хоць што-небудзь. Зноў гэты чал выпаў. Оркі у гэтым самым, у гарах. Не. Далёка незнаёма, далёка не... О! Тыпу, можна быць прыспешнікам Саурона. Але я здзіўлены, што гэта не... Ну, я памятаю, што Саурона змагаліся людзі, але мне падавалася, што ўсе людзі прыйшлі да Саурона з поўдня. Ну, вось гэта, тыпу, кланы, якія яму падпарадкоўваліся. Можна дворхаў ці хоббітаў. Так, мне падаецца, трэба абіраць. Глядзіце, карацей, з таго, што я бачыў, з таго, што нам знаёма. Можна гуляць за шыр, то бок літаральна прям... гэта самы шыр. Можна гуляць за брі. Памятаеце, дзе поні быў, ну, от, карчма, так, у якую яны потым прайшлі. Можна вось тут, горад Брі, гуляць, гэта людзі, але у цэнтры нічога, так. Потым ёсць у нас дзесьці Арагорн быў. Вось, Арагорн другі, вось, Дунадана. У яго ёсць нават свая тыпу тэрыторыя. Я не ведаю, чым ён там кантралюе, чым мы будзем займацца, калі мы будзем за яго гуляць, але вось магчыма. Так. Далей у нас ёсць Элронд са сваімі эльфамі, так. Далей можна, ну, канешне, заўсёды опцыі за оркаў нейкіх пагуляць у гарах, я прям не ведаю, як гэта будзе выглядаць. Вось. Жалезныя пагоркі, нагадайце, дзе жалезныя пагоркі. Дайна. Нагадай, дзе, бо я прям не памятаю. Можна ли галасавалку прабраць пакуль? Ну так, яна там... Не, давай ведаеш, што мы просто галасавалку перасунем куды-небудзь. Там, дзе яна перашкаджаць менш будзе. Я магу, ў прынцыпе, пакуль галасавалку... Яна просто зверху там будзе ў любым выпадку перашкаджаць. Я думаю, яе просто ўніз запіхнуць. Блин, прям глосна неяк мне. Я спадзяюся, вам не перашкаджае. Давайте часова пакуль прыбяру аватарку, потым верну. На ўсходзе каля Эребору, а дзе ён? З назвы знаёмыя. Эребор мне нічога... Я не магу згадаць прям геаграфію, я дрэнна памятаю. Мне вельмі падабаўся падлеткам Удар Персцёнкаў, а потым прайшоў час, і я неяк супакоіўся. Я ні халеры не памятаю ўжо. Я памятаю такія асноўныя падзеі нейкія, прям самыя важныя. Вось... Не, ну пачакайце-ка. Зараз, я вярнуся, чат наганю. Смауг тут як дебаф на лакацыі адзінокай гары, наколькі ведаю. Але ж Смауга няма. Ну, тыпу, ён ужо павінен быць гістарычна адсутнічаць. Можна выбраць фракцыю Bad Guys і паляваць на хоббітаў з персцёнкам? Так, можна. Калі што, вось Саурон. Вось, можна гуляць за Саурона. Больш за тое, што цікава, так, вы бярэце, напрыклад, каго-небудзь там лідера Гондара, 70 гадоў яму. Денетор другі, так. Вось ёсць ён. А ёсць і 70 гадоў, так, запомнілі. Саурон 21 405 гадоў. Так, Дейл... Так, блин, вы бачите, вось он. Это вось оно, так? Байн Дейла. Можна, але ці не будзе гэта занадта проста. Тыпу, мы гуляем за людзей, не? Давай перапішам гісторыю. Насамрэч, мне шчыра, мне было бы цікава, можа, за Саурона пагуляць. Ну, больше ранних стартовых датах Смауг мусіць быць. Мне просто падаецца няма... Гэта зараз я вярнуся у меню, так. Справа ў тым, што я таксама думаў, што тут шмат дат. Не, тут ёсць дата 2734. Ну-ка.
2754 нейкі. Давайте яго паглядзім. Давайте старую мапу яшчэ паглядзім. Цікава. Так, Мордор захаваўся, але ў меншых межах, так? Гондар вялікі, а гэта тэрыторыя нейтральная ўвогуле. Так. Ой, жалезныя гэты самыя. Холмы. Пагорачкі нашыя. І вось адзінокая гара. Але тут ёсць стары гэты. Дурін. Дайн, пачакай. Трор сын Дайна. Вось. Але Смауга як бы няма. Ось, карацей, глядзіце, мне цікава было паглядзець за Саўрону. Ну, шчыра, мне цікава паглядзець за Саўрону, таму што гэта не таму, што мне фантазія падабаецца, а таму што гэта прям мала у якой гульне можна пагуляць за Саўрона. Смауг памёр у 2941. Дык гэта атрымліваецца да прыхода Смауга яшчэ, так? Вось ён, квест Рыбора, вось ён, 2941. Але гэты перыяд не няма яго. А калі ён захапіў гару, ёсць? Трор, дзе Торн? То бок тэарэтычна мы можам дажыць да моманта, калі Смауг з'яўляецца, як падзея, так? І нашу гару просто разносіць. Ось, давайте вернемся до Уолдара Перстонкова конкретно, потому что там все ж таки агульно Уолдара Перстонкова закрываю просто больше период и больше фракций. Тому нам вядома будзе больше. Моя прапанова. Ральнуть Саурона, альбо мне дайсиками гэта вырашыць. Типу, пакінуць Саурона, альбо... Может быть так, карацей, я не ведаю, я жадаю сабе рандома, але пры гэтым у мяне ёсць прыярытэты. Типу, я жадаю больш пагуляць за нейкі нечалавечыя расы, альбо нейкі незвычайны, типу, не Саурона, а Сарумана, напрыклад. Вось, альбо нешта такое. Типу, я не жадаю чалавечую расу, а то чалавечая раса гэта Crusader Kings па-новаму. 2770, зразумеў. Угу. Может быть так, что для іншых стартовых дат патрэбна DLC. Там DLC, ну там калі даты глядзіш іх, там сказано not implemented yet. Таму я не ўпэўнен, што гэта так. Вось, я дарэчы, учора ламаўся, я амаль набыў DLC з падарожнічаючымі персонажамі. Ну, таму што мне прям не хапае гэтага геймплея. Што гэта у нас? Ладно. Так, давайте. Дуренс Фолк ці Саурон. Угу. Добра, дамова, давайте. Дуренс Фолк ці Саурон, так? Мы альбо за дворфаў будзем, вось там вось, альбо будзем за Саурона, так? Я кіну зараз дайс. Дайс я кіну на стріме, ну, я вось сабе там гэта закінуў. Будзе 1D4, калі выпадзе 1-2 мы Саурон, калі 3-4, то гэта людзі Дурена. Добра? Паляцела там, павінна выпасть на стріме. Мне падаецца, там двоечка. Там дрэнна бачна, блин. Калі б яна яшчэ пісала ў чат, было б цудоўна, але, на жаль, я не знайшоў такой штукі, якая бы ў чат яшчэ кідала. Нормально. Мне падаецца, там двойка была. Добра, калі двойка, то мы Саурон. А ведаеце што? Давайте, ведаеце, як мы перапішам гісторыю? Мы будзем пазітыўным Сауроном. Саурон-пацыфістам. Просто такі, типу, нормально. Мы будем просто, ну, типу, мы тут сядзім, нікога не кранаем. Там вайна ўжо, в прынцыпе, пачалася, але мы, вось, тэрыторыя, якая ёсць, за яе межы мы не выходзім. Як вам? Будзе эканамічная стратэгія за Саурона. Поехали. Паглядзім, я не ведаю, як яна гуляецца. Так. Поехали. Ну все, у нас под контролем Саурон. Зараз будем яшчэ паўгады разбирацца ў механіках. Так. Пум-пум-пум-пум. Што у нас асноўнае? Рэлігіёзны закон. Можна... Так, зразумеў. Гэта, типу, закон, рэлігійны закон, можна выганяць тых, хто не пакланяюцца нам. Ось і ўсё.
Хутчэй за ўсё мы і ёсць, тыпу, для пакланення. Можна новую сауронную рэлігію стварыць. Так. Што гэта знае? Так. Бла-бла-бла. Грехом лічыцца рознае па тыпу быць добрым, там, ну, карацей, вось гэта ўсё грэхі ў нас. Бліжэйшаяся тень. У нас, карацей, ёсць, зразумеў, што будзе нас штурхаць наперад, каб ваяваць. Глядзіце, нельга просто так узяць ды сабе ды забіць. Карацей, калі мы не ваюем, то мы, наадварот, атрымліваем сабе нездаволенасць. Я так разумею. Я просто памятаю, як глядзеў нейкае праходжанне за дворфаў, і там адна з праблем была пазбавіцца ад смауга. Не магу нічога табе сказаць, мега падзержкі, але такое магчыма, так. Вось. Я думаю, што, ну, калі глядзеў, то хутчэй я сумняваюся, што яны выразалі гэта. Я просто пакуль не бачу, якім чынам гэта, ну, там можа працаваць. А то мы бы тады пагулялі, і ў выніку за смауга бы ні халера і смауга бы не пабачылі, і сидзелі бы сабе там на халмах. Рон прапануе аб'яднаць свет. Ну, так, пад сваім добрым святлом, так. Так. Ладно, тут я нешта... Святые месцы у нас ёсць? Усе святые месцы под нашим контролем, так? Ну так, па сутнасці, под маім контролем есть толькі Дол Гулдур яшчэ вось там. Ён таксама мне належыць, не? Не, гэта Дол Гулдуру ён, карацей, іншым будзе. Так, мы цудоўны Саурон. Наш цудоўны лідар, якому 21 000 да халеры гадоў. Мы інтрыган капец. Просто 48 інтрыгі, я так столькі, падаецца, не бачыў у Crusader Kings. Але мы ж старажытныя пачвары, таму, у прынцыпе, што нам, правильно? Цудоўнае здароўе у нас, я вам скажу. Цудоўнае у нас здароўе. Што я яшчэ магу такога наглядзець? У нас шмат, это сам, под нашим контролем персонажаў. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Што бы такога яшчэ? Божухна. Божухна, колькі ўсяго. Я прям трошки губляюся. Я кажу, у нас, у прынцыпе, гэты. Будем зараз, карацей, яшчэ паўстрима разбірацца з механікамі, тому што я ўпэўнены, будзе іх шмат. Інтрыгі — гэта наша асноўная адукацыя. У нас амаль усе перкі тут сабраныя, так? Давайте тады скончваць інтрыгі поўнасцю. Так. Дрэва. Толькі я просто не разумею, як мы... Ну, спакуснік, ладно, у нас ёсць спакуснік. Вось. Гэта, в прынцыпе, лагічна, таму што калі ён быў, ну, там, прыкідваўся кімсьці яшчэ, у прынцыпе, пераконваў людзей няблага. Ну, добра. Няхай тут будзе. Няхай гэта тут застаецца. Я так і не абраў. Для жыцця. Вось яно. Фокус на запужванне. Ну, мне падаецца лагічна, мы ж Саурон, правильно? Давайте, на запужванне. Панши Айну. Што гэта такое? Досвід. Я павольней развіваюся. Вось яна штука. Стрэс амаль... Ну, карацей, у мяне усе персонажы такога тыпу менш веры атрымліваем, менш прэстыжа, што даволі дзіўна для Саурона не атрымліваць менш прэстыжа, але я так разумею, каб гэта не было абсурднай эмоцыі мы не набралі. Вось. Але пры гэтым ніякага стрэса. Мінус 200% стрэсу. Стрэс набіць складана прям. Мы не хвалюемся. Вось. Бла-бла-бла. Менш досвіду.
І дзеці Луатара атрымліваюць меркаванне аб нас мінус 500. Зразумеў. Няхай будзе. Так. Музыка. Мне падаецца нават з зацішэннем, яна нейкая проста глосная. Давайте я знайду, дзе там у наладах яе падзацішыць. Яна і так уже зацішаная, што за халера? Просто трекі мне нейкія, мне падаецца, прям моцныя. Ось, і зараз я магу трошки падвысці наадварот. Скажите, калі музыка глосна, потому что нейкая, мне падаецца, перадос у яе. Саурон не той, каб цікава гуляць, ён занадта магутны, ды яшчэ і бессмяротны да таго. Знікае патрэба непакоіцца аб большасці звычайных для крыжакоў праблем. Асноўнае, што ёсць, рабіць, фарбаваць мапу. Ну, можа быць, але я механікі не ведаю пакуль. Ну, тут можа быць нейкія свае механікі, якіх разбірацца таксама. У нас няма нашчадка, дзіўна, так? Легасі нашай дынастыі. Ну, гэта стандартная ўсё, тут нічога такога. Майстры. Давайте... Так, альбо военная справа. Так. Давайте, карацей, майстры няхай. Вось гэта пойдзем. Своя нейкая лінія. Ось. А, мне некалькі такіх. Ну, давайте яшчэ адзін тады. Старажытны дызайны. Верагоднасць крытычнага крафту. Што гэта нахрен такая? Тут... Катька, колькі мне іх? Сколько мне есть? Мне еще хапаем, мне запасом. Давайте прям майстры. Альбо ваяры. Давайте ваяры. Так. Будаўнікі сусвета. Я не ведаю, что это такое. Але гэта нейкая, падаецца, больш дворская такая хрень. Выпадкова крафтим кольца. Ну, просто праблема Саурона ў тым, што не здагадаўся нарабіць больш калец. Яму патрэбны быў пярсцёнак, так? Навошта? Типу, зрабі сабе новы. Што там складанага, правильно? Так, пам-пам-пам. Божух, наколькі ўсяго яшчэ. Я яшчэ і ў крыжакоў трохі даўно гуляў. І зараз у мяне гэта, я разумею, што я зараз крыжакоў яшчэ буду згадваць. У мяне няма лекара майго. Але ці патрэбны мне лекар? Так. Магутныя васалы чакаюць месца ў радзе. Што у мяне там у радзе маёй адбываецца-то? Маё радзе і так месца занята ўсё. Лекар для Саурона. Ну, просто гэта як бы механіка, так? І лагічна, што было бы... Так. А што... Так, гэта... Окей, ладно. Объекты, законы, тытла, перадача тытулаў. Аўтарытэт короны, это ладно. Божухна. Вось на кнопачка по типу крафта артефактаў. Магія доступна. Вось у наш гэты Royal Court. Ой, артефакты можно расставить. Давайте его сюда нейкі. Прям. Оп. Растыркаем палантир Мінаса Ціла. Ёсць. І ўсё, гэта ўсё, што у нас есть. Што палантир-то дае? Ага, дыпламатыю за ўзровень знакамітасці і інтрыгу за ўзровень знакамітасці. Добра. Можем розныя гэтыя самыя штукі ставіць. Ладно, добра.
Зараз напаланціруем, пачакай, я прям... Я думаю, што ў гэтым як бы і сэнс, я думаю, узаемадзеянні розныя будуць. Трэба... Самае дэфолтнае, так? Трэба разабрацца з таго, што тут могуць быць новыя рэчы, з таго, што, блін, я шчыра трошкі шкадую зараз уже, што я за яго ўзяўся, таму што кіраваць элікай дзяржавай, гэта вам не гэта. Так, вось, хто ў нас пасады розныя? Антыквар. У нас ёсць той, хто антыкварыятам можа займацца, так? Давайте па... Так. Яны ўсе дрэнныя, блин, антыквары будуць. Ну, давайте вось гэты. А, ён ужо займаецца, там. Гэта наш капітан. Яны могуць спалучаць паміж сабой, там, свае здольнасці? Потому што у нас, па сутнасці, вось. Наш зборшчык падаткаў. Так, не, па парадку. Майстар караванаў. Вось ты будзеш, адзін з назгулоў будзеш. Значыць. Сенешаль, гэта у нас хто? Гэта той, хто... Ага, ён прыглядае за прыслугамі рознымі. Давайте вось гэты орк. Скажы, што гульня выпадкова зачынілася і ты спачатку пачну. Я не ведаю, я не ведаю. Ну, тыпу, калі... Мне заўсёды ёсць, я магу пакінуць за сабой права... Ну, тыпу, змяніць меркаванне, так? Майстер коней, майстер полявання, чемпіон. Давайте чемпіона персонально. Да. Одного. А можна більш крутого якого? Не? Ну давайте ось это. Один из назгулов буде нашим персональним чемпіоном. Архітектор. Так само один из назгулов. Назгул архітектор. О, музикант. Давайте музикант. Во, назгул музикант. Задовно. Поэт. Это все один той же назгул. Ладно. Ну, поэты у нас такие себе, у нас поэты. Давайте хотя бы слабенького вось гэтага. Ард Тихие. Я не веду, что за ён. Так. Религийник у нас. Ты так само будешь. Ось, ну все, пайшоў. Это ты назгул. Саурон бухнуў у персонак вялікую колькасць сваёй эмоцыі, так як шмат нарабіць не атрымаецца. Ну я ж іранізіраваў. Мог пайшоў бы і адпачыў. Калі ён шмат сваёй сілы ўбухаў, пайшоў бы адпачыў і зрабіў бы новы. Вось майстры. Майстроў у мяне няма ўвогуле, так. Бодигарды моя. Назгулы моя. Будете моими бодигардами. Так. Казнями займаться ты. Яшчэ один назгул. Лёгка, карацей. Шут. Не, такой себе. Ты будешь... Ось ты будешь у нас ежу спробовать. А ты у нас будешь это... подносить чаши. Майстер полявання, ты? Я просто от балды зараз не теркаю. Антиквар. Жудасны, але ўсё роўна нам хоць які антиквары патрэбныя. Лекар, я не веду навошта нам лекар, але няхай будзе. Ось, нават шут у нас будзе. Вось так, усё, сабраў сабе гэта. Сабраў сабе мелкіх прыхвасняў сваіх. Рада моя на месте. Так. Давайте у заклёны поглядим, что там есть. Каб падрыхтаваць цёмны рытуал, вам патрэбна абраць спачатку лакацыю, а потым заклён. Цёмны рытуал. Прыйшоў час, каб як гэта перанесці маю волю на як оно, сярэднязем'е. Я не глядзеў фільм яшчэ. Калі што, ідзіце глядзеце фільм у беларускай гушцы, а я не чытаў «Улдара перстонка» на беларускай і фільма не глядзеў, так што я не ўпэўнены, як кананічна перакладаць. Сярэднязем'е. Так? Хто-небудзь, выратуйце мяне. Так. Я пачну хутка цёмны рытуал, які прынясе цёмныя сілы, але мне спачатку трэба абраць лакацыю. Міжзем'е? Я не ведаю. Гэта, ну, тыпу, я таксама не ведаю.
Просто вымаўляць сярэднязем'е, яно не кладзецца прям. Яно складана, яно не тое. Яно не гучыць як казка, ведаеце? Таму яно неправільна. Это хутчэй як, блин, рэальна стратэгічная нейкая лакацыя больш гучыць. Ось, таму міжзем'е мне падаецца больш. Падабаецца больш. Не падаецца, а падабаецца. Так, дзесьці далёка на гэта самае, на дзікіх землях, на неабжытых тэрыторыях вакол мяне, ну, унутры маіх зямель. А давайте, я не ведаю, цёмны рытуал на сваіх землях. Можна браць у барадуры яшчэ. Рытуал будзе мацней, але рызыкі вышэй, так? Рытуал не будзе паўнавартасным. Цёмныя сілы, калі ў барадуры выклікаць, то рытуал будзе слабей, але мы ў бяспецы. Серадзем'е. Вікіпедыя, добра. Першага перакладу, аднак бясспрэчна, хобіты ціха жылі сабе ў міжзем'і задоўга да таго, як на іх звярнулі ўвагу іншыя плямёны. Але ў выданні ад Янушкевіча серадзем'е. Я нават не ведаю, што мне падабаецца больш. Серадзем'е, як бы, тэхнічна больш правільны пераклад, так? Але міжзем'е гучыць неяк па-казачнаму больш. Ну ладно, гэта такое. Давайте, не, я, карацей, у вольныя гэтыя тэрыторыі не пайду, я буду сябе ў вежы сваёй сядзець. Так. Метка войны. Собрать варчифов. Поднять мертвых. Божухна. Проломы у земли. Что? Ни холера себе. Слово силы. Выковать зброю Маргула. Темное дыхание. Божухна. Это все так... Так, почекайте-ка. Незвычайная зима. Чума. Пераўтварэнне. О, давайте шейпшифтинг. Ось реально. Что гэта дае? Я даю 500 веры. Мы атрымліваем шейпшифтер. Ага. Мы можем мы пераўтвараемся ў штосьці. Так. Больше, ну, то бок мы па чару нейкую пераўтвараемся. Не, я не тое, што я сабе уяўляў. Міжзем'е гэта in between earth, а не middle earth. Я пра гэта і кажу. Ну, типу, серадзем'е гэта правільней. Ну, типу, у сэнсе, гэта больш дакладны пераклад. Зноў жа, гэта... Ведаеце, вось удар персёнкам, па майму меркаванню, гэта той выпадак, я расказваў пра гэтую думку, што калі вы робіце, напрыклад, пераклад тэхнічнай літаратуры, фантастыкі, альбо падзеі ў рэальным сусвеце, альбо у фэнтэзі, так, я зараз фантастыку і фэнтэзі трошкі раздзяліў, яны адрозніваюцца, так, і у вас можа быць кніга тыпу як у ўдара персёнкаў, асабіста хобіт, я бы сказаў, які больш дзіцячы, больш казачны. Ён павінен быць казкай, так? І у дзіцячай, як бы, кнігу ты не запіхнеш нейкі, як прям тэрмін. Табе не заўсёды ідэальны пераклад прыходзіцца выкарыстоўваць. Але ў Вікі Тарашкевіца міжзем'е. Ну вось. Ну, тыпу, тут хутчэй пытанне... Ну, канкрэтна ў гэтай кнігі, ну, у ўдара персёнкаў ён прям на мяжы, так? Ён, па сутнасці, Middle Earth, гэта, ну, яно на ангельскай нават гучыць трошкі ламана, так? Шчыра. Ну, маё меркаванне. Вось, таму я думаю, што і можна дазволіць сабе гэты самы. Можна дазволіць сабе і серадзем'е. Не абавязкова прям адаптаваць. Неяк. Нават не адаптаваць, а проста спрабаваць яго зрабіць больш казачным. Падняць мёртвых, сабраць, блин, што б такога істоту цемры выклікаць?
Угу. На 5 гадоў прызываем, у нас ёсць пачвара цемры. Яна дае нам моцыі і прэстыжа яшчэ 0,5. Дарэчы, неблага так прэстыжа. Дзюркі ў зямле. А што ён дае? Дае. Ага. У нас большасць, у нас пад зямлі пачынае вылазіць больш рознага, але мы менш гэтых самых атрымліваем сабе падаткаў. Минус 100%, только мы губляем усе. Что такое? Кто такие? Наш гость. На наших гостя можна клаць за клён. Ён памрэ ў любым выпадку. Угу. Нам патрэбна працягваць сваё жыццё, но мы зразумеў, мы збіраем жыццё іншых, каб атрымаць сабе працягваць сваё жыццё. Наша, ну, даўжыня нашага жыцця працягнецца яшчэ на 10 гадоў. То бок нам трэба забіць, каб жыць далей. А зброю стварыць? Больш інтрыгі, больш моцыі, больш пашкоджанняў. Метка вайны. Ага, ну, карацей, вось. Гэта плюс-мінус яшчэ. На 4 гады нашыя войскі мацней. І прызваць арду. Мы атрымліваем проста гіганцкую армію. Магчымыя вынікі. Атрымаць армію проста больш альбо менш. Ага. Окей. Блин. Прызываць арду. Ну, арду мы можем заўсёды прызваць, правильно? Колькі яна каштуе? 250. Мы такога можем рабіць просто... Незвычайная зіма, во. Усе землі навокал становяцца вельмі халоднымі. Угу. На нас же гэта хутчэй ўсё таксама... Хваробы наслаць на іх. Але 1500 патрабую. Можна карацей кінуць хваробы на гэтых самых, на сваіх супернікаў. Насамрэч, сам у любым выпадку не той сэнс. І так, згодна. Гэта, ведаеце, ты вы просто адзін з такіх момантаў, калі, ну, ты, тыпу... Не ведаю, мне ўсё, што не Middle Earth, можа быць, будзе ўвогуле вуха рэзаць. Я не ведаю. Ну, але я не самы адэкватны чалавек, так што мяне можна ігнараваць. Канкрэтна ў гэтым выпадку можна дакладна ігнараваць. Ведаеце што, здымаю з паўзы і проста глядзім, як пойдзе. Пакуль на павольна нізкай хуткасці. Можам сабраць наш нашу залю. Паслухаем, што нашы бедныя оркі жадаюць. Так, давайте, першы орк. Будуць вельмі дзіўныя, можа быць, сітуацыі зараз, нейкія оркі будуць ад нас жадаць чагось. Ну так, вось орк прыйшоў такі, о, калі ласачка. Что ты ожидаешь? Там коза у яго сышла. Гэта трошки будзе разбіваць, блин, прям, мне падаецца, паглыбленне, вось гэта паседжанне. Отправить чела і няхай это управляе. Так. Хтось нас забіць спрабуе. Паэт Пуш Кримп. Угу. Он, короче, забирается нас забить.
А, не, я нешта хрень нейкую прачытаў. Я падумаў, там просто адразу можна было выклікаць стражу, і я, ну, варту, і таму я вырашыў неправільна. Зараз я наганю. На Прынца Персі адпраўляецца 10 000. Нагадваю, што сёння ў нас галасаванне. Дарэчы, блин, мне падаецца, галасавалка наша будзе паўсюль перашкадзаць. Нагадваю, што сёння ў нас рулетачка, і ў рулетачцы мы паглядзім, во што мы будзем гуляць у чацвер. Не, гэта выступленне проста вельмі дрэннае. Можна не атрымаць ніякага стрэса, давайте просто не благам. Ладно, нехай працягваю. Так. Уварваліся нейкія нізканароджаныя, нахрен яны ідуць. Все, мы малайчынкі скончылі паседжанне. Некае бессэнсоўнае яно было. На Broken Age адпраўляецца 5000. Дзякуй вялікі. Так, ну надыходзіць час Саурона. У яго так, у мінулым у яго былі правалы адказ Келебрымбара і эльфаў, уварванне нумінорцаў не один раз, а 3 разы. Так, бла-бла-бла. Узгадванне ўсіх падзей. Божухна. Давайте што на будучыню нас чакаем. Вось. Гондор гатовы упасть, эльфы. У іх няма моцы зараз, каб адкінуць яго, нас просто так адкінуць. Хутка карсцёнак, дарэчы, зноў з'явіцца, і потым будзем, нішто не зможа супраціўіцца Саурону. Сярэдзем'е было, валары пакінулі Сярэдзем'е і гатовы прыняць свайго новага гаспадара. Ну добра. Я так разумею, а будзе ў мяне механікі, тыпу, паляваць на хоббітцаў? Ну, тыпу, яно жа як частка... Гэта ў нас што, пачакайце-ка, імперскі марш? Гэта імперскі марш? Так, добра. Давайте паглядзім. А што у нас яшчэ з'явілася тут? Нешта там яны зноў не падзялілі. Том Бомбадзіл з'явіўся ў мяне? Так, пачакайце-ка. Ён мне падарунак прынёс. Чат. Як так? Том Бомбадзіл, карацей, прыйшоў ка мне і падарунак мне прынёс. Ён жа мне лепшы сябар. Палфрей. Што такое Палфрей? Гэта, я так разумею, коні нейкія? А што такое Палфрей? Давайте зараз загуглю. Так, гэта ён мне коней прывёў. Так, яны будуць служыць гэтым самым людзям ну, пры мне. Ён такі, што хоча, то і робіць. Ну, шчыра, чаго Тома Бомбадзіла, я бы не чакаў, што ён такі да Саурона такі, на-ка я табе коней прывёз. Эй, Саурон, братка. Давайте сабе гэта коня возьмем, аднаго. У нас баявы конь ёсць. Ад Тома Бомбадзіла. Разумееце? Том, да цябе ёсць пытанне. Траянскіх. Мы яшчэ даведаемся, ну, карацей, баявы конь у нас ёсць, з'явіўся. Давайте імя яму міфалагічнае. Не, ну, в прынцыпе, мы же гэта самае. Мы же Саурон.
Правильно? Гэта просто конь для нас, правильно? Я не думаю, што Саурон хвалюе ўвогуле жывыя істоты. Так што ён хутчэй бы не назваў коня ніяк. Ну, быў бы просто конь. А, усё роўно патрэбна чарджер. Няхай будзе так. Усё роўно трэба імя даваць. Нават простенькае. Палфры ёсць у маунтах і блейдах. Ну, я зразумеў. Што у нас яшчэ? Артефакт можна зрабіць. Давайте... Што можна тут? Як тут гэта працуе? Зараз мы кавальства будем вывучаць. Я ў Mount and Blade разабраўся з кавальствам плюс-мінус. Зараз будем тут разбірацца. Ага, так, пачакайце-ка. Не-не. Загрузіць тэмплейт. Няма тэмплейтаў. Добра. Што можна зрабіць-то? Міфрил, золото, нічога у нас гэтага няма. Що я могу... Так, іконочку розную можна абраць. Гэта цудоўна, але... Ну так, нам трэба нейкі метал спачатку, каб можна было нешта крафтіць, так што артефакты пакуль пачакаюць. Можа быць, там ёсць металічны артефакт, дарэчы. Там же было, типу, обрать тип. Не ведаю. Дзіўна. Што мы яшчэ можам зрабіць? Блин, музыка прям глосная. Я спадзяюся, вам не перабіваем прям. Потому что я ўсё пацішаю сабе ў навушніках і пацішаю. Там кожны раз знаходзіцца... Кожны раз, калі я думаю, што я знайшоў вельмі глосны трек, і гэта будзе самы глосны трек, знаходзіцца яшчэ больш глосны трек. Так. Што юрысдыкцыя падаткаў? Я гэтага не ведаю ўвогуле. Каб вы разумелі, я ніколі не гуляў за нейкую імперыю у гэтых самых... у крыжаках. Вось, і таму я звычайна за нейкі мелкія, і тут я зараз разумею, што тут механікі, якія мне невядомыя. Я нават не сустракаўся з імі. Зараз пачнецца проста нейкая яшчэ лухта, якой не разбіраюся. Так. Пярсцёначак. Где ты, пярсцёначак? Магу я адразу, карацей, сюды адправіць? У Брі я адправлю на згулу, вось прям зараз, не? Яна плотная. Ну, вось, типу такога. Просто праблема ў тым, што мне няма ніякага фільтра, типу дакінга, нейкага падвук. Я просто, ну, вам можа быць заглосна, вы можете мяне не чуць, мяне можа музыка перабіваць. Можа быць, мне трэба дакінг зрабіць. Хаця бы лёгенькі такі. Таму што ён поўнасцю адсутнічае. А я магу дзікія землі просто захапіць? Гэта магчыма, не? Ну, типу, тут нікім не занятая зямля. Ім дакладна патрэбна трошкі майго дагляду. Дакінг. Ну, ён так і называецца. По типу дак працішэнне. У сэнсе не качачка, а ў сэнсе, што гэта самае, ніжэй, ну, прыгнуцца. Ён дакінгам там называецца. А чаму у вас тут разборкі? Ну, в прынцыпе, нармальна. Мы ж оркі, правильно, што тут у нас? Разборкі не ў першы раз. А, пачакайце-ка, гэта не мой васал? А, не, гэта мой. Як гэта працуе? Так. Я прыехаў у Барадуру, каб павітаць вас, вялікі цёмны лорд, і паказаць сваю лаяльнасць. Так. Ну, ладно, няхай заходзіць. Колено преклоніў передо мной. Няхай. Не, ўсё ж таки гэта мае васалы. Так, гэта ўсё мае васалы. Нормально. Гэта моя ўся тэрыторыя. А, то бок гэтыя вось чэлы, тыпу, увогуле... Яны таксама мае васалы. Альбо хто вы? Як гэта працуе?
А, ну вось, сюзерен. Гэта мы іх сюзерен. І ваш таксама. Можна паглядзець усіх, калі ласка? Таму што вось паглядзець, і яно... Не тое. Можна неяк, типу... А, вось яны мае ўсе сувязі. Да халеры ў мяне сюзерэну? Ні халеры, я імперыя. Вось, карацей, вось вся гэтая частка, гэта, па сутнасці, ну, моя імперыя, альбо тыя, хто мне пакланяюцца. Добра. Можна стварыць тытулы да шляха Улмон. Это вось гэта. Так, по парадку. Тут гэта ўсё, па сутнасці, што можна парабіць, просто у нас да халеры неяк. Можна кинуть у турму капітана Грішнака. О, адзінае, ведаеце, у чым моя памылка мне можа... Ладно, можа не адзінае, але, карацей, гуляць за Саурона, гэта вось гэты ўсе складаныя імёны вымаўляць оркаў. Контракт можна змяніць. Можна выбачыць нашага падносчыка. Давайте. Выбачым яго. Тытулы. Але я не вельмі пэўны, што ожидаю. Просто справа ў тым, што тут не будзе такой праблемы, што ў мяне персанаж памрэ. Так? Ну, калі Саурон памірае, па сутнасці канец. У любым выпадку. Таму што нашчадкаў яго не будзе ніколі. Ну, просто не існуе нашчадка Саурона. Таму смерць Саурона гэта прям самая жэсць. Дарэчы, ёсць чаканні нейкія ад нашага жыцця, колькі мы яшчэ працягнем. Не магу весці войскі ў бойку. Угу. А, чаму я на паузе? На паузе не трэба. Магу я сабраць войскі на хаця бы там? Блин, колькі ж іх тут. О, ты пожухна, вожухна. Давайте размясцім. У нас ёсць оркі і ваяры, так? Где вас расставить? Где там кнопочка была? Вось она. Вось тут будуць. Каго у нас яшчэ шмат? Вось гэтых чалаў. Чорныя урукаі. Чорныя уркі. Вось вы. Олокаі. Іх таксама размясціць трэба. Ёсць. Гэтых ужо... наезднікі на варгах. Давайте вось сюды, няхай будуць. А гэтым мне не трэба размяшчэння. Цудоўна. А Мордор не гегемонія? Для яго лагічна было бы быць гегемоніяй, але я не ведаю, ці даступная механіка гегемоніі без DLC. Што такое гегемонія? Нагадайце. Типу, гэты... Ну, типу, один правитель, ну, гэта ж, па сутнасці, імперыя, не? Чым розніца? Гэта просто лічыцца як феадальным кантролем, так? Пры гэтым трэба разумець, насамрэч, і... Можа, я неправільна лор памятаю, але наколькі памятаю, Саурон аб'яднаў, ну, типу, оркаў. Ну, то бок у яго ёсць, як бы, яго прамыя падпарадкаваныя. Але ў той жа момант ён прывёў людзей з поўдня, якія прыйшлі ваяваць за яго напасці на Гондар. Ён іх прывёў, яны, па сутнасці, яму проста хаўрушнікі яго. Ну, скажем так, яны ўсё яшчэ падпарадковваюцца яму, але пры гэтым гэта не... там ёсць па тыпу свае нейкія кіраўнікі, я так разумею. Ён ўсё ж такі дырігуе, ён не поўнасцю кантралюе ўсё. Просто што ён лёгка замяняе лідараў, я так разумею. Так, давайте паскорым. Я магу сабраць армію куды-небудзь пайсці? Я жадаю захапіць вось гэтай тэрыторыі, гэта магчыма? Каланізаваць яго можна.
Колонизовать Арандал. Давайте. Пачнем колонізацію покрыху. Ага, вышэй за свой домен. А мне патрэбна камусьці перадаць свае гэтыя самыя. Магутны васал. Так, як гэта працуе-то? Мне патрэбна перадаць частку сваіх зямель камусьці. Вось она у нас ёсць одна калонія. Гэта бы яшчэ каланізаваў. І вось гэта бы каланізаваў. Гэта далёка за мой ліміт, магчыма. Ось. Але каланізацыя распаўсюджваемся карцей сюды далей. Таму што чаму бы не? Чаго я вырашыў за Гондар гуляць? Ну як табе сказаць? Тут вядомы гондарскі кароль, цёмны лорд Саурон, падманшчык, узростам 21 406 гадоў. Вядомы такі лорд Гондара. Так. Так, лагеры. Мне патрэбна неяк пазбавіцца ад... Ну, перадаць васалам нешта. Як гэта рабіць, я не памятаю ўжо. Так, дырэктывы васалам даць. Давайте, можа, тытул заснуем. У нас там была магчымасць, типу, заснаваць тытул і перадаць гэта... Гэта занадта... А, я магу вось тытул вось гэтага стварыць, дарэчы. Я магу сказаць, што вось ты-то там і кіруй. Во, давайте так і зробім. Стварым тытул. Так. І зараз гэту тытул каму-небудзь... А, я тады кантраляваць жа яго не змагу, так? Не ведаю. Арандал. Де юре, так. Не тое. Блин. Чат, хто памятае, як перадаваць тытулы? Мне патрэбна... Па сутнасці, я жадаю, каб... Ну, можа быць, не гэтую нават тэрыторыю. Можа быць, я бы сам тут каланізацыяй заняўся. Вось ты. Ты можаш сабе атрымаць у падарунак? Як табе? Так, даць? Даць тытул. Вось гэта. Чорную браму ты кантралюеш у нас. Вось давай яшчэ і гэта кантралюю. Чаму я не магу гэта зрабіць? Одно паселішча толькі, одно часово можна даць. Ага. Вось гэты тытул. А, вось гэтыя. Вось так. Можна? Во, вось так ён гэту тэрыторыю сабе атрымае. І вось гэта можна? Усё, цудоўна. Вось так. І ў выніку ён атрымае сабе вось гэтай тэрыторыі сабе ў тытульства і няхай кіруе. Мячом па плячах ляснуць трэба. Во, мне такая механіка падабаецца. Мне патрэбна, карацей, VR-версія Crusader Kings. Каб я сядзеў і такі на троне, і вось ты, ідзі туды. І ўсё, я сяджу і тыркаю. Мне падаецца, цудоўная ідэя, ведаеце, поўнасцю сімулятар караля, тыпу, ты кароль, у цябе інтрыгі там адбываюцца, дзесьці на фоне нешта бывае, вы можете там, па сутнасці, Mountain Blade у VR, вось такое. Дарэчы, ёсць такое? Не, думаю, не. Нейкая новая форма кіравання, якую не так даўно дадалі. Не ведаю, з апошнім абнаўленнем ці з апошнім DLC. Як разумею, гегемонія гэта калі ў дзяржавы ёсць залежныя ад яе дзяржавы, як у Мордара ёсць залежныя ад яе хаўруснікі, людзі. Гэта мае сэнс, так. Гэта мае сэнс. Вось, усё, я вырашыў... Пачакайце-ка, чаму з даменамі? Усё яшчэ перавышэнне дамена. Я кірую барадурам. Вось гэтым кірую. Вось гэтым кірую. Вось гэтай хрэнью.
Раз, два, три, 4, так? А мені потрібно менш за... Мені 5 і менш потрібно. У сенсі, я ж... Я не передав йому, що ли? Давайте-ка йому, это... Я ще подарунок титулом дадим. Давайте, ось это ти отримаєш. І... Блін. Ти. Не трималась, я думав, що я йому дав усё, але... Ага, и он не, больше, не может больше контролировать. И он уже не может контролировать. А я могу. Ну ладно, я буду тогда контролировать вот эту штуку. А чому тут не працює? А чому мой лимит все падає? Я думал, что лимит мой повинен расти, а он не падає. Божухна. Голум помер у моих этих самых? Чат у меня Голум помер. У меня у турме был Голум, и он помер. Пу-пу-пу, это значит, что сюжеты по-іншому пойдет, так? Хоббицы-то без Голума не доберутся. The Dark Queen of Mordholm VR. А, не, почекай, Dark Queen of Mordholm, это ж, по-моему, была там, типу, инди такая... Dark Queen of Mordholm. Ну так, это, типу, реверсивный Dark Souls, это я памятаю. А про VR это ты жартуешь, так? Ты жартуешь, потому что я такого не бачу. Ну, я бы не жадал быть боссом, ведаеце? Я бы жадал быть, типу, ну, ты реально, ты, по сутнасці, робіш нейкія, по типу, загады, там, просто, ведаеце, калі вы насамрэч кароль, там, альбо імператор, вы ж насамрэч сядзіце ў сябе ў замку і там хернёй страдаеце. Вось, ну, вы вядзеце справы, але вы вядзеце справы, не ведаючы нават, што на зямлі там адбываецца. Вы адарваны ад жыцця чалавек, і, па сутнасці, гэта, вось так гэта выглядае, мы яшчэ прызямлёныя, мы такія, а што ў гэтай вёсцы? А што вось там? А што, як у нас тут каланізацыя ідзе? Не-не-не, ты такі сказаў, вы, карацей, ідзіце, хлопцы, займайцеся, вось у нас чорная брама, вось за ёю там нешта зямля неабжытая, называецца вельмі цудоўна «Мёртвыя балоты». Вось ідзіце туды, карацей, і займайце мне маю тэрыторыю. Мне, дарэчы, ўсё яшчэ патрэбна кагосьці іншага назначыць на гэта. Я могу назначить нового некого, типу чела абсолютно нового. Так, покинуть, отдать. Отдал камусьці. Там нейкі орк буде. Просто челу. Мелкий феодал будет. И давайте, во, я придумал, карацей. Вось гэты чел у нас буде... я табе дам вассала. Вось гэта будет твой вассал. Он будет тебе подпорядковываться. Усё, ты там контролюешь, ты, карацей, займайся гэтай хренью. За чорнай брамай, гэта твоя праблема зараз. Я могу працягваць далей каланізаваць. У мяне ж грошкі ёсць, у іх грошкі ёсць. А чому б мне не працягнуць гэта самае? Няхай усё гэта каланізуецца. Няхай. І гэта каланізуецца, і гэта каланізуецца. Кожны сам за сябе. Так, у мяне нешта адбылося. Бачце, гэта самае. У мяне тут Назгул трошки, ён трошки асцярожненька хаваецца, гэта, круціць свае, вось гэты, карацей, на Назгул ўжо робак гэта ходзіць, ён, карацей, так нервова пакручвае у руках свой, гэты, слів, улетел. Ну ладно, карацей, робу гэтую свой у руках трымае, калі заходзіць у мой пакоі. Такі ўжо міленькі Назгул, такі, ой, ну вы бачце, у мне тут, карацей, ёсць навіна для вас. Што ён тут так позна робіць? Вы бачце мяне, калі ласка, але мне патрэбна з вамі прыватна паразмаўляць. Я адкрыў штосьці вельмі цікавае.
Хорахіл, гэта наш адзін з оркаў, адкрыў сакрэты капітана Грычнака. Так, ён жадае падзяліцца ім, калі я пушчу яго са свайго кантролю. Ну, карацей. Рамансіць прыйшоў, ну. Не чтобы быць босам, я чтобы быць каралём. Не, я тыпу уявіць сабе просто VR, якім ты рэальна такі просто прыйшоў рыцар такі, ось ты будзеш маім новым рыцарам. Прыйшлі там пір, вось гэта ўсё, ну там па тыпу атрымліваеш сабе нейкія бонусы, а потым справа ў тым, што той рыцар, якога ты назначыў сабе, ён табе карацей у спіну тыркае. Я думаю, не настолькі весела, як я пра гэта прагаварыў і гучыць горш, чым я думаў. Гэта хреновая ідэя. Не, дрэнны VR, вельмі дрэнны VR бы атрымаўся. Сядзіш сабе на троне цэлы дзень і нічога не робіш, блин. Нават з праматваннем часу гэта будзе сумна вельмі гуня. Так, не, нам усё яшчэ застаецца павінны, ён тут нікуды не падзенецца ад нас. Справа ў тым, што у Crusader Kings ёсць як бы дынаміка, што твае хаўруснікі, яны паміраюць, і ты такі, вось замест гэтага будзе вось гэты чэл, замест гэтага чэла будзе вось гэты чэл. Ладно, мы там перастаноўку кадраў робім, і гэта, ну, так, натуральна. Але з гэтым чэлам я на бліжэйшы яшчэ 5000 гадоў застаюся. Гэта не варыянт. Так. Ён будзе, нам пофіг на ту інфармацыю, якую ты прадаставіш, ты ў мяне ў кішэні застаешся. Нікуды ты не сходзіш. Прыдумаў чаго, вырывацца з-пад майго кантроля. А чаму так? Дзіўна. Зараз я магу 9 утрымліваць. Ну ладно. А ці паспеў голум навесці нас на след персонка перад тым, як памерці? Эвента не адбылося. То бок голум проста помер у нашай вязніцы. Новае полымя. Бла-бла-бла. О, з розных зямель жанчыны дасылаюць мне партрэты, але яны зараз пыляцца. Можа, мне патрэбна новую сабе романтычную... Романсіць, карацей, за ўсё. Вы не чакалі такога павароту, так? Мы будзем зараз романсіць каго-небудзь. Мы ажаніцца не можам, калі што дзяцей мець мы таксама не можам. Ну, гэта ў любом выпадку. Але романсіць мы можам. Так, мне трэба. Давайте вось гэтаму мелкаму чэлу. Альбо не, давайте вось тут. Гэта паселішча. Мы дадзім якому-небудзь чэлу з нашых. І ты будзеш у нас таксама мець васала. Я табе яшчэ аднаго васала дам. Ты адшмуррэеш, я табе васалу тут нараздаю. Вось. Я просто ўсю гэту тэрыторыю па сутнасці заняў і няхай. Ёсць яшчэ куды нам распаўсюджвацца без неабходнасці з кім-небудзь ваяваць, не? Мне падаецца, гэта апошняе было. Ага, ўсё роўна занадта шмат тэрыторыі. Божак, ну. Ну давайте даваць землі, бо я ж не магу кантраляваць іх. Гэта ж занадта перадос. Так, гэта мы таксама перададзім каму-небудзь. Гэта мы таксама перададзім каму-небудзь. І нармальна, яны няхай будуць мне напрямую падпарадкоўвацца, гэты мелкія васалы. Таму што там па сутнасці паселішча адно вялікае нехалеры. I haven't tried DLC, the East Asian. I haven't played... Well, last time we played a while ago on stream, and that was the last time I played. So I would say no, and I also don't have a lot of DLC. I'm not up to date with them. I'm missing quite a lot of them.
Памятаешь такую флешку Murder, где ты король и тебе забить спробують? У VR такое можно, не? Я не памятаю такую флешку. Может быть, ну давай, просто я гуглить складана. Она ж старая будзе, хутчэй за ўсё, дзесь з нулявых, не? Калі гэтаму пра флеш кажам, то гэта хутчэй за ўсё з нулявых нешта. Просто будем чакаць, пакуль нам яго хобіты самі прынесуць. Хобіты прыйдуць і вы сюды з мне закінуць. Мне мою дзюрку вось гэтую, мне персонак запихнуть. Не ждаю я, каб яны прыходзілі, я жадаю персонак сабе атрымаць у руку. Так, изолировать... Так, у нас, почекайте-ка, у нас есть чума нейкая распаўсюджваецца. Где там фильтр чумы? Во, вось гэта, фильтр чумы. Ды няхай. Ды хрен за імі. Чума і чума. Ну, подумаешь, проблему знайшлі. Так, а что я штосьці яшчэ кантралюю, так? У мяне падаецца... Мне просто показывае... А, вось гэтая штука не под моим контролем. Прям давайте яшчэ мясовага каго знойдем. Вось, усё. Няхай яны мне напрамую падпарадкоўваюцца, там будуюцца па крыху, гарнізоны сабе падымаюць. Мелкими вассалами могут быть только хоббицы. Несите хоббитцев. Несите, подайте мне хоббитцев на мой сауронский стол. Так. А есть? Ага. Есть разные ачивочки на вот. Круто. Гэты мод, каб вы разумелі, ён па памерах там 2 нешта з гіга, так? Для параўнання мод на як ён карцей Elder Kings, які на The Elder Scrolls, так? І вось гэты мод, ён быў 10 гігабайт. Гэты мод, ён у 2 разы больш, чым папярэдні, і ён, у яго столькі распрацоўшчыкаў, я чмурэў. У іх ёсць свая каманда тэсціроўшчыкаў, альфа-тэстераў, там гигантский дискорд, блин, аж мурать просто. Это мод прям великий. Не шпалить нават для бессмяротнага рак-страўніка рэч даволі непрыемная. А я не упэўнены, слухайте, я думал, что Саурон гэта па сутнасці бесцелесная нейкая халера, так? Ну, ён же ж тыпу, як ён? Што там за лор шарыць? Я памятаю, што хтосьці разбіраўся. Круто. Мне патрэбна тлумачэнне, карацей, як гэта працуе. Тыпу, ён жа разваліцца, ну яго ж забіць немагчыма. Саурона знішчыць поўнасцю, нават выкінуты пярсцёнак проста ператварае яго ў духа без пярсцёнка, так? То знішчаны пярсцёнак, і ён становіцца, ён максімум можа вярнуцца ў маленькай сіле сваёй, у мікра ёй, але тэхнічна можа вярнуцца і ўжо кантраляваць кагосьці яшчэ. Проста не такі магутны быць. Можна васалаў перадаць. Типу, каб яны былі на іх тэрыторыі. Я нават не ўпэўнены. Чо мне сваёй магутнасці хапае. Можна абвясціць войны. Добра. Можна стварыць тытулы. А давайте тытулы паствараем. Чаму бы не? Чаму бы не? Просто таму, што можам, правильно? Гэта у нас што за тытул? Ага, гэта там мы крыху тэрыторыю занялі, так? Давайте, няхай будзе тытул. Вось он тытул. Ён мне належыць. Так. Што там яшчэ? Усе тытулы мае. Шлях Улмон. Вось гэты. Давайте сюды тытул таксама. Арганізацыю тут трошки робім. Рэарганізуем. Аптымізацыя. Голам бачыў Саурон, то бок цела ў яго ёсць.
Ну, як бы фізічнае цела, але ты ж не можаш яго забіць. Калі забіваеш, ён проста ў духа ператвараецца і вяртаецца потым праз 1000 гадоў. Ну, прыкладна. Я ж прыкладна так гэта разумею. Так. Што яшчэ, які тут тытулы можна нарабіць? Я не ведаю, навошта я гэта раблю, чат. Ну, гэта не тыпу... У мяне ёсць нейкае разуменне, чым я займаюся. Дзе гэта ўвогуле? Вось он тытул, і ён належыць мне. Я стварыў тытулы на тэрыторыях, якія мне яшчэ не належаць, і калі што, я іх пазабіраю. Ах, ну вы хто такія? Антары нейкія. Ага, у мяне тут у радзе хтосьці помер. Майстар шпіёнаў. Давай, нам патрэбны новы майстар шпіёнаў. Ты. Можа, трэба было магутнага васала якога назначыць, але ладно. А ты чаму такі незадаволены? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А ну-ка, ну-ка. Ты шо такі незадаволены? Як пасмеў? Ему не падабаецца раздзяленне, яму не падабаецца... Ну ладно, я не ведаю. А, то, што я кантралюю занадта вялікай тэрыторыі. Пачакайце-ка, а што, у сэнсе я зноў кантралюю велізарную тэрыторыю? Я ж там падмаўляўся ад усяго, што можна. Як так? Давайте паглядзім зноў. Вось гэтая, вось гэтая. Это ж всё не маё. Это ўсё мае... Дзе мой домен? Вось мой домен, вось он. Усё не той было. Так, лагеры. Вось там тэрыторыя. Раз, два, тры. А, з-за таго, што я, тыпу, узяў сабе тэрыторыю. Блін, трэба, можа быць, тады камусьці перадаць гэта. Тытул гэты. Калі яго ведае. Сарон гэта проста тотальнае зло, якое захоплівае свет. Гэта так, але ён... Нейкая логіка ў яго ёсць, там не проста абы-як. Слухайце, я нават не ведаю. Я кантралюю занадта шмат тэрыторыі, вось, мне патрэбна скінуць яшчэ некалькі маім васалам. Давайте вось гэтую штуку ўсё дадзім. Мае госці нейкія высокага меркавання ва мне. Давайте в гэтым самым сваім назгулам аддадзім. Вось ты. Я бы сказаў, што ты забіраеш сабе вось гэта ўсё. Забірай, бо я гэта не магу кантраляваць. Я тытулу просто наствараў і ў выніку сам выйшаў за межы таго, што магу кантраляваць. Няхай ён назгул там кіруе гэтым усім. Блин, там пазіцыі вызваліліся. А, ён сышоў з майго... моей прыслугі. Зразумеў. Майстар караванаў. Няма каго назначыць. Паназначаўся, блин. Мне патрэбны новы шут. Мне тут блазанаў не хапае. Ну так, пакуль існуе пярсцёнак, яго канчаткова не забіць. Насамрэч нават знішчэнне пярсцёнка яго ў поўным сэнсе не забіла. Але ў ягоным стане ён больш нічога ніколі зрабіць не зможа. Это прям на 100%? Просто мне падавалася, ён можа ўсё яшчэ ўплываць на жывых. Ну, тыпу, ён як дух застанецца ў лепшым выпадку. Мне заўсёды падавалася, што іх перамога гэта аддаленне зла на вельмі-вельмі доўгі перыяд просто. Неяк так я сабе уяўляў перамогу ў вайне пярсцёнка гэтай. Ну, уже я ж не тыпу галор там, супермайстар. Ну, добра, яна там пашыраецца ўсё пакрыху. Так, у мяне, давайте зарыентуемся па арміі. У нас 20 000 ёсць. Колькі ёсць у Гондара? У Гондара ёсць 14 000 мячэй. Так? То бок тэхнічна я магу Гондар просто ўзяць і захапіць. Я правильно разумею? Потому што калі я ўварвуся ў бойку з Гондарам, яны яшчэ гэта
Выклікаюць рэхірімаў сваіх, і там атрымаецца ўжо плюс-мінус 1 на 1. Ну, типу, аднолькавая колькасць. Тут будаўніцтва ідзе. Дикие орки, краіна бандытаў, там карцей разбіраюцца. Каланізацыя яшчэ ідзе незнаёмых тэрыторый. А калі Рохан адкажа, вось, я думаю, што Рохан адкажа, і таму мы туды не едзем. Мы, ведаеце, мы будзем бесіць вось гэтых, хутчэй за ўсё. І пойдзем праз гэтую вось тэрыторыю. З іншага боку, блин, мае васалы, вы што там робіце? Чаму вы войны не абвяшчаеце, чаму там зусім не змагаецесь? Что-нибудь у нас есть крутое? А, тут же технологии есть, так ладно. Инновации. Поздняя третья эпоха. Ось. У нас обрана... Что она мне даст? Дистанция дипломатия. Что это, блин, значит? Угу. Так, можно эмиссарии своих отслать. Добро. Знакамітасць на майго гэтага маю рады вырасла майго як оно порт. Ну ён не зусім блин, ён не суд. Іншае слово для гэтага ёсць. Трон мае карацей, папулярнасць майго трона карацей вырасла. Ліміт васалаў плюс 20. Может быть, просто мы зараз... А можно неяк знайсці сабе спосаб, каб мы кантралявалі больш? Хуткасць... Ага, вось хуткасць роста гэтага самага развіцця у гэтых самых. Ну, гэта можна будзе як другое назначыць, а пакуль няхай застаецца. Так. Калі? Ага. 0,3 прагрэса кожны раз. І колькі раз? Кожны месяц. Ну, добра. Там, в прынцыпе, нормальны прагрэс будзе. А зло вернецца, але ж яно вернецца ў канцы часоў разам з Мелькарам. Ага, ладно. Ну, вось неяк так я сабе так гэта зразумеў тады. Але зноў жа я, тыпу, блин, мне было гэта цікава і разбіраўся я ў гэтым вельмі даўно. Я той чалавек, які пачаў чытаць Сільмарыліён і так не адолеў, так што у прынцыпе 15гадоваму мне Сільмарыліён быў занадта. Так што я ў прынцыпе разумею. Я такі, божух, на які ж Сільмарыліён душны. Так, новы перк на інтрыгу. У нас тут не той, каб шмат варыянтаў. Моцы за колькасць стрэсу. Але у нас стрэса не будзе. Давайте вось гэта альтэрнатыўна просто возьмем. Таму што стрэсам мы хрен заробім. І у нас там, па-моему, стрэс мінус 200. Нешта такое. У сэнсе мінус 200%. Я не разумею, як гэта павінна працаваць, але я так разумею, стрэс мы ніколі не зарабляем увогуле. Мы просто не стрэсуем. Нормальны. Не, ну нормальны ён нормальны. Просто мне было 15 гадоў, я не вытрымаў. Мне было... Я столькі уседзець на адным месцы так доўга, не. Нават гэты Уладар Перснёнкаў быў тыпу гіганцкім творам, які прачытаць яшчэ дасягнення. Само па сабе прачытаць яго было дасягнення. Ось, але гэта я адолеў. Гэта ў мяне атрымалася. Ну, шчыра,
Я скажу, что так, наконт таго, што мапу маляваць. Пакуль падзей ніякіх не адбываецца, пакуль я тут не абвяшчаю нейкіх войн, тут у прынцыпе даволі сумненька. Ну, што мне рабіць? Я і так тут типу, у мяне ўсё добра. Хто на мяне Хто дурны нападзе на мяне? Ну, сур'ёзна. Дзе такія ляснутыя будуць? Давайте армію збяром больш. Можна павялічыць армію сваю? Давайте, вось, ваяры оркі, памер іх вырасцем. Больш грошкаў будуць займаць. Больш баявых гэтых самых машын ёсць. І ў прынцыпе, шо мы тут? Няхай расце, пакуль запаўняецца гэта. Вось, Алакхаі 45 гэта не сур'ёзна для нашай арміі, правильно? Вось гэтых чэлаў яшчэ больш няхай будзе. Ну, па сутнасці так, я разумею, пра што гаворка. Як бы весела, але ў той жа момант тут нічога гэткага не адбываецца. Сумны Саурон, у нас чуткі нейкія пашлі, так. Нам сумна слухаць. Двое прислужнікаў нешта паміж сабой плёткі расказваюць, так? Карацей, забіць абодвух. Вось такі. Мы ж Саурон, правильно? Нешта там шуткі мы плёткі пачалі чуць. Нешта слухаць іх непрыемна было, забіць абодвух. У 15 гэта больш час каласоў пад сярпом, а Толкін на лепш 20. Дарэчы, як там ідзе прагрэс? Ну вось, яно парадак наводзіць, то бок па сутнасці каланізацыя гэта само па сабе, гэта спачатку вычышчыць гэтай тэрыторыі ад нейкіх праблем там, напрыклад. Там нейкія беспарадкі ёсць і дзікія оркі, напрыклад. Яно пакрыху спачатку іх прыбярэ, а потым уже нешта можа будаваць нават пачне, так што працэс ідзе. Зіма наступіла. Ну, у Мордары тут, у прынцыпе, заўсёды цёпленька. Мы тут абагрываем моцна. Можна спансаваць натхнённага чалавека. Слухайце, я, можа быць, перапыначак зраблю. О, натхненне. О. Я жадаю. Што ты можаш мне зрабіць? Наш госць. Ён намі супер незадаволены, але натхненне ў яго ёсць. Давайте-ка, натхненне. Давайте. Што б ён там не зрабіў, няхай ён робіць. У нас грошай шмат, няхай робіць. Мне артефакты патрэбны. А ты ў Crusader Kings 2 гуляў? Які-небудзь DLC у цябе ёсць? Crusader Kings 2 я гуляў толькі ў піратку. Там былі ўсе DLC, але я не змог уварвацца. Карацей, я, па сутнасці, уварваўся ў Crusader Kings 2, калі было паўгады да выхада Crusader Kings 3. Я нічога не чуў пра гэтую серыю. Я ўвогуле з парадоксамі пазнаёміўся праз Stellaris, па-мойму. Вось. І я такі, вау, а што ў іх яшчэ ёсць? І я пачаў разбірацца, я чуў пра Hearts of Iron, я не ведаў, што гэта іх гульня, але Hearts of Iron мне была не вельмі цікава. То бок, яна, другая сусветная мяне цікавіць толькі з боку угледжання тэхналогій. Вось, скажем так. Я не вельмі... як бы зараз, можна сказаць, я паднабраўся, трошкі ведаў пра тое, што адбывалася, але шчыра мне не... такая тэма для мяне была. Скажем так, фантазіі нейкай другой сусветнай у мяне абсалютна няма. Таму гуляць у гэта не. А вось розныя штукі, якія адкрыцці, там, тэхналогіі, зброя, вось гэта ўсё, гэта мне было больш значна цікавей. А Hearts of Iron як бы не пра тэхналогіі, ні халеры. Вось, часткова не пра тэхналогіі. Вось, больш пра палітыку і пра вайну канкрэтна саму. Вось, і карацей, вось пазнаёмімся з Hearts of Iron, потым я такі, ёсць пра сярэднявечча. Сярэднявечча мне цікавей. І я зайшоў у Crusader Kings 2 у канцы цыкла яго існавання. Гэта жэсць. Гэта гульня, у якую ты павінен сядзець гадзінамі на вікі, каб разабрацца ў базавых штуках.
Туторыял амаль не працуе, таму што калі ў цябе ўсё ёсць усе DLC і гульня змененая, яна складаная капец. Тыпу яна, калі ты яе ведаеш, то табе не блага, калі ты трапіў у пачатак цыкла, напрыклад, альбо ў сярэдзіне цыкла жыцця гульні. Вось, але пад канец там занадта шмат механік, прям занадта. Што на што ўплывае, нешта адбываецца, яно неяк абсалютна па-за маім кантролем было. Вось, Crusader Kings 3 было прасцей, таму што я пачаў з пачатку цыкла, плюс тут ёсць падзеі, то бок, ну, вось гэтыя падзеі, ты такі, у цябе ёсць дакладны выбар, ты не сам там на мапе нешта прыдумваеш сабе, а у цябе ёсць дакладныя простыя выбары, зразумелыя, і ты разумееш, што ты атрымаеш, плюс сістэма падказак ратуе маё жыццё проста, таму што ты такі, ён атрымае вось гэта, і ты такі, ага, а што гэта? А што вось гэта? І ты такі па краху можаш прачытаць сабе па сутнасці вікі толькі ў тым напрамку таго, што ты не ведаеш. Гэта Ачмурэн. Я проста думаў, мо прасунуць Crusader Kings 2 ў рэжыме Animal World, але там патрэбна DLC Holy Fury. Ну, у мяне няма. Не, пачакай, я хлушу. Пачакай, я набыў. Я пабавіў час, я амаль за нішто набыў гэтых самых Crusader Kings 2, але мне падаецца, з DLC-шкамі у мяне там сумна. Ну вось, у мяне ёсць Crusader Kings 2 у Steam'е, але няма DLC-шак ніводнай. Вось, я пагуляў піратку, а потым неяк набыў гэтым самым на зніжцы вялікай. Просто зноў жа, я зразумеў, што Crusader Kings 2 для мяне складаная. Яна проста складаная. Можа быць, пасля трэціх крыжакоў ужо папрасцей будзе, але тады было проста неяк гармідар проста падзей. Механікі на механіках. Так. Мы можам трошкі падняць настрой майму аднаму з маіх васалаў. Тым, што... Можна пасвяціць яго сваім васалам. І давайте так і зробім. Я трохі меркаванне васала падыму. У іх гонар. Мы такі вось добры Саурон. Глядзіце, трэба перапынак. Базавая Kingdom Crusader Kings зараз бескаштоўная, на DLC ёсць падпіска. Мяне вось гэтыя падпіскі нават пужаюць. Тыпу, я не збіраюся, з-за таго, што я вельмі сезонны гулец ва ўсе гульні парадоксаў, падпіска на гэта самае, на пашырэнне, мне прасцей набыць пашырэнне, таму што я пагуляю яго, вярнуся, там, зноў пагуляю. То бок, мне лепей абраць проста DLC-шкі, якія мяне цікавяць. І вось канкрэтна для Crusader Kings 3 мне вельмі цікава падпіска на беззямельных лордаў, таму што мне не падабаецца ідэя таго, што у цябе ёсць цэлая сям'я, у цябе ўсё добра ідзе, потым ты паміраеш, у цябе не самаму удалому сыну трапляе кіраўніцтва, ён губляе землі, і па сутнасці як бы спадчыны яшчэ да халеры, то бок, яшчэ шмат чаго, як можна вярнуцца ў гульню і ў гісторыю, і гэта гісторыя як бы працягваецца, сям'я засталася. Вось, але тут раптоўна ты такі, не, ты ні халеры не можаш. Ось. І канец гульні. Ось, давайте я зараз зраблю перапынак на 5 хвілінак, 5-6, можа, трошки больш. І пасля гэтага працягнем. Я пастаўлю рэкламу, каб у нас адчапіўся Twitch увогуле. На гадзінку толькі увогуле, ён не адчэпіцца. Вось, і потым працягнем. Так, я пастаўлю гульню на паузу толькі. Зараз вернуся. Цікаво. Internal server error. А в сенсі ж internal, server error. Куди ти мені там? Що здарилося з шанткою? Давайте я на перепинку ось переходимо. Чат, що з тобою не так? Оп. А жив, але він там зламаний був.
Ну, карацей, вось, паведамленняў не будзе. Так, не тое, вось. Зараз, усё, уходзім на перапынак.
Так, будем працягваць зараз. Ёсць. Ведаеце, што я зразумеў, пакуль перапынак быў? Я палез у вікі, і я паглядзеў дату, калі хоббіцы прыйшлі... Божухна. Дату, калі хоббіцы прыйшлі ў Бры. Гэта калі Фрода скарыстаўся пярстонкам. Так? Вось сюды яны прыпёрліся. Гэта адбудзецца праз 14 гадоў. Яшчэ 14 гадоў да таго, як гэта здарыцца. Але, зараз. У мяне ёсць такая думка, што дзесьці тут павінны быць указы, у якіх я скажу, што ці можна адправіць сваіх назгулаў на пошукі пярстёначка-то. Рэдэкарацыя, новае упрыгожванне, заснаваць ордэн, гронт. Ну так, это асадная хренатень. У нас ёсць розныя загады. Ну давайте вось гэта пабудуем. Ён каштуе 1000, але хрен з ім. Так, гэта мод па удару пярстёнкаў. Гронт будзе пабудаваны. Это гіганцкая, карацей, таран ён быў у фільме. Не памятаю, каб нешта такое падобнае было ў кнізе, шчыра, але кнігу я даўно чытаў. Урванне ў Гондар. А што гэта такое? Блін. Дзе гэта? Ага, урванне ў Гондар, гэта я павінен у Гондары, па сутнасці, я павінен кантраляваць вось гэтую штуку. Ускодарж. Па сутнасці, вось гэту тэрыторыю заняць, і тады я, ну, за ракою. І потым уварванне ў Гондар, гэта, па сутнасці, перайсці раку. Гукшоу, а відэа завісла. Ну, я спадзяюся, ну, мне на праглядзе паказвае, што нармальна. Я, кажется, 600 гадзін у Elder Kings наіграла, будуючы алісіянскія ордэн за безыменных альтмераў Марукаці. Dark Souls адпачываюць. Ну, гэта брутальная мэта такая. Калі што, а там вышэй прывёў, што Гэндальф казаў аб паследствах знішчэння пярсонка. Дзякуй вялікі. Я бачыў, я пабачыў, але я гэты момант я кушаў і еў і глядзеў, карацей. Ось, я зразумеў, тады атрымліваецца, што, ну, як бы запомніў я плюс-мінус добра тады атрымліваецца, таму што прыкладна такое у мяне ў галаве было, што ён там тыпу слабенькі будзе. Вось гэта нюанс, толькі мне падавалася, што ён тыпу вернецца. Ну, патэнцыйна, хоць проста я заўсёды быў такім чалам, які, ведаеце, у мяне няма аўтарытэта. Ну, тыпу, я не люблю аўтарытэтаў. Нават Гендаль для мяне круты мужик, але ён такі кажа, ну ён тады будзе слабым ценем, які нічога не зможа зрабіць. Я такі, ага, нічога ён не зможа зрабіць. Стары, ты гэта, вы ў папярэдні раз так лічылі. Вось, так што, ну, я такі скептык. Вассалаў можна раздаць, гэта ўсё фігня. Слухайце, реально, наконт таго, не памятаю, Мегападзерскі, па-моему, казаў, што, ў прынцыпе, потым ідзе даволі простая штука. Мы можам, конечно, сабе абвясціць вайну, альбо можам заняць іншую тэрыторыю, напрыклад, у нас ёсць тыпу васал, вось тут, у Дол Гулдуры, так?
І я думаю, можа быць, нам зрабіць сабе просто прабіцца вось сюды да Долгулдура і заняць гэтую тэрыторыю таксама. Таму што гэтыя чэлы тут не з'яўляюцца васалам нікаму. Вось, яны там сабе каралеўствы невялічкія свае маюць. Вось, у сваіх войнах нават удзельнічаюць нейкіх. Паміж сабой разборкі вядуць, а я магу просто ўзяць ды захапіць гэтую тэрыторыю. Так што армія у меня просто гіганцкая. Так. Падзей там з артефактам, што он трохі... Блин, божух, ну якая ты голосная. Колькі можна зацішаць цябе? Гульня. Яна прям кожны раз, калі я думаю, што... Давайте ведаеце, што вось так зробім. Я буду конкретно музыку зацішаць. Таму што яна, блин, з кожным разам становіцца... Я кожны раз думаю, што гэта самае глоснае, што можа гэтая музыка даць. Не, я памыляюся. Я кожны раз памыляюся. Я, дарэчы, змарнавала каля 40 гадзін, каб высветліць дзве рэчы. Бюракратычны тып дзяржавы нельга захапіць. Румарэ са сталіцай у імперскім горадзе з'яўляецца бюракратычнай дзяржавай. Разумел. Моц бюракратіі, бачыце? Нечаканыя бонусы. Давайте зробім... Ну, мы ж злодзей, так? Нам трэба хоць штосьці, дзесьці дрэннае рабіць. Там, по-моему, нават было такое, што наши васалы будуць незадаволены, калі мы не ваюем, так? Моцны васал. Ла-ла-ла. Што такое? Ён зрабіў нейкую хрень. Няхай гэта нейкая хрень будзе ў нас дома. Выбары яшчэ нейкія, якія... Да божухна. Андуін. Так. Гэта рака, якая абараняе Гондар. У найлепшая абарона супраць напада Мордара. Самы зручны спосаб яе перайсці гэта праз масты Асгілата. Старажытнай сталіцы Гондара. Кейр Андрас. Таксама як магчымасць. Але там ёсць цытадэль на выспе, якую складана будзе асадзіць. І самае складанае будзе Этір Андуін. Асгілат? Ну, можа быць, давайте класіка Асгілат. Так. А, не, пачакайце-ка. Так, ну, а чаму бы не Асгілата? Так, чакайце. Паўночны Елітен. Это вось яно, так? Або я нешта не разумею. Дзе там бачыў? Каір Андрос, гэта вось ён, так. Потым Асгілат. Я там яшчэ мосты бачу. А чаму я не пайшоў вось тут? Типу, ну тут мостов нема, а у нас армія вялікая. North или 10. Это я трошки не разумею.
Ну, короче, прапановаў просто напасть. Ну, давайте... Война. Война. А яшчэ дуже смешна, што Леявіну на ладах па замаўчанні выдаюць не лордны феадалізм, а наўзамен сапраўднай бюракратыі і просяць гэтую наладу не чапаць, бо інакш ён у межах 100 гадоў становіцца безнадзейна оверпауэрд і цкуе ўсіх навокал. Упс. Так, давайте, карацей, вайна з Гондаром. Нам там гэта прапануюць. Давайте яшчэ сілы, у нас ёсць 22 000, так? Мы можам набраць раптоўна яшчэ больш армію. Так, у нас вайна ўжо пачалася, так? Напад на Гондар пачынаецца. Я думаю, зрабіць заклён, цёмны рытуал і выклікаць яшчэ у Барад-дуры. Мы збіраем... А што такое сабраць ворчыфаў? 3 рыцарай дадае. Метка вайны. Што гэта за яна? Угу. Это добра. І прызваць Арду. Это яшчэ людзей. А давайте. Выканаем ритуал. Где там сбор моей армии? Поднять армию. Збираемся. На подъем. А вот калі атака будзе неудалая, да і хрен з ім. Просто ўжо экшона нейкага хочацца. Я ўвогуле думаў адправіцца на поўнач, але мне прапанавала гульня сама такая: давай-ка на Гондар нападзем. Так, ну ладно. Так, армії збіраюцца яшчэ. Давайте. В першую чаргу вось сюды пойдзем. То яго ёсць невялічкая армія. Мы, конечно, могли бы праз чорную браму. Давайте, слухайте, такой моцы мне не патрэбна тут для моих мэтаў. Я могу вось так выйсці, тут воевать. А частку мы давайте отправим. Вось гэтых давайте мы жэўжыкаў отправим вось сюды. А, яны... Я думал, яны праз чорную браму пройдуць. Ну ладно. Няхай ідуць, як ідуць. Вось вы працягваеце ісці, куды ішлі. Тут у нас такая, гэта поспех ритуала, і ў мяне вырасла армія, так? Раптоўна. Дона. Так, Гондар збірае свае арміі, давайте больш сілы сюды закінем. Это 2000... Да, раз по кругу. Блин, насамрэч гарадоў мелкіх. Так. Молот падземнага сусвету. Вось он, Гронд. Гронд. Я атрымліваю армію з адной істоты. Гэта наш Гронд. Няхай Гронд застаецца тут. Хотя з іншага боку. Ладно, не, няхай пакуль Гронд застаецца ззаду. Яшчэ разберомся. Будзе шкада яго прадзяўбаць, бо ён там на 20 гадоў, по-моему, один раз можна яго пабудаваць. $12 000. Яны тут нормально так собрали. Давайте. Это будзе роўная бойка насамрэч. Там мяне б'юць. Вось пачалася бойка, зараз яны падмацаванні свае прывядуць. Блин, я там хутчэй за ўсё ў прайграную бойку ўварвуся. Не ўдала. Не, нормально, мои падмацаванні зараз прыбываюць. І мы тут... Гэта яны ў прайграную бойку будуць урывацца, гэта прыемней.
Так, вось оно, 19 тысяч наших супраць 14 тысяч іх. Гронд. Вось зараз можна гронда падводзіць. Я просто баяўся, што ён неўдала апынецца дзе-небудзь і абзда яму. Нормально, перамагаем. Ну всё. Вялікая бойка была, перамога. Яго армія адыходзіць зараз, мае арміі будуць зараз ужо тэрыторыю асады браць. Я трошки размяркую свае арміі, тут няма неабходнасці такой здаравеннай бегаць. Чаму? У сэнсе мая армія тут без лідера. Так, давайте вось гэта. Правім на асады, трошки размяркуем. Чаму? Пачакайце-ка. Можна одну абраць, калі ласка. Блин. Вось он, Ctrl-клік, вось он. Вось яго я жадаў зрабіць. Усё. Вось вы адпраўляецесь туды. Асада не так сабе будзе ісці, тому што іх асадных машын няма, альбо што? Падаецца, што так. Так, а у якой з іх ёсць асадныя? Пачвары, цяжкая пехота. Во, вось вы. Вось тут заставайцеся, вы будете браць асадай. Агрон зараз прыбудзе. Агрон будзе дапамагаць у асадзе вось тут. У прынцыпе, вялікая бойка была, мы адкінулі іх на іншы бераг, і калі што, мы можам заняць гэту тэрыторыю і просто на гэтым... В сэнсе няма асадных машын. Вось яна, Гронт едзе, ён не такі хуткі. Гронду час патрэбны. Так, тут магчыма асада. Не, я думаю, яшчэ працягну асаджаць, як асаджаецца. Набліжаецца яшчэ яго армія, але ён сур'ёзна, што ён мне тут зробіць, а? Я магу яго сустрэць кім-небудзь... Там гэта толькі ёсць. Давайте вось гэтыя 3000 на сустрэчу яму. А, нет, пачакайце, там больш ідзе, там нармальная армія ідзе. Все равно менш, чым мая, але... Яны паспрабуюць, можа, перахапіць майго Гронда, пакуль ён едзе. Не паспеюць, яны проста не паспеюць. Либо паспеюць. Что вы з моим Грондом собраліся рабіць, а? Не, Гронд паспее даехаць да асноўнай арміі. Яны прыбіраюцца, яны Маргул паспрабуюць асаджаць, альбо што? Альбо яны плануюць просто прайсці скрозь Маргул і далей пайсці. Просто Маргул павінен полностью блакаваць ім праход. Ну, як бы... Лор, правильная хрень. Только осадить яны тут хрен из два что змогуць. Так что я по сутнасці... Давайте возьмем осадой гэты город. Так, у нас есть зброя. Паскорым осаду. За некалькі дзён мы яго возьмем. Так, паскорылі осаду. Цудоўна. Тут Гронд дапамагае. Добра. Все, с Грондом мы можем спокойно взять это. Але тым темпам, які яны зараз робяць, яно кажа, што 3 месяца будзе. І ў гэта слаба верыцца шчыра, таму што бачыце, які прагрэс шалёны. Так, гэта мы захапілі. Тут у нас 7000. Давайте вось так правядзём. І падмацаванне яшчэ будзе.
Вось гэта ў 2000. Угу. Яны пераразмяркоўваюцца зараз. Яны знялі асаду з аднаго з гарадоў, таму што просто вялікая пагроза ад мяне. Так, вось зараз роўная армія. Тут праблема. Так, там мы зараз згубім шмат. Давайте, можа, яшчэ падмацаванне правядзём. Адпраўляем. А тут можна пачаць асаду, і мы хутка скончым яго. Усё, падмацаванне дапамагло, нягледзячы на тое, што ён прывёў, сабраў усю армію, ўжо позна. Так, і асада там пераможана. Усё, добра. Зараз тут бойка скончыцца. Я думаю, зараз трэба сабраць усіх, прям усіх, і ўзяць усходні Асгіланд. Пакуль мы тут усе, і няхай ім будзе праблема тут прабірацца. Праз раку няхай ім прыйдзецца нападаць, вось гэта ўсё. Душніць, карацей. На ўзбярэжжа. Асадная зброя. Грунт. Ось он кажа, типу, 4 месяцы, але па выглядзе ні халеры. Можна выдаць... Не будем. Для этой людзі. Няхай у турме сидзяць. Я скажу, что так, гэта насамрэч пакуль проста вельмі. І уся перавага на маім баку. Адзінае, што я бы чакаў івентаў, звязаных з гэтымі самымі. З персонкамі. Типу, можете, калі ласка, адправіць іх на згулу, пашукаць, можа быць, дзесьці можна што-небудзь зрабіць з тым, дзе яно носіцца, дзе гэты персонак мой. Я вяртаць яго ожидаю. Потому что выглядае так, быццам бы я такі, ну ладно, персонка няма, я буду просто биться. Можно осаду поднять. Ну, в сенсі, нам напад зрабіць. Але з іншага боку я захоплю і так. Раз 27 дзён. Тут не такая великая розница. Почекайте-ка, что? Это где? О! Яны тут недалёка сваю осаду зладзілі. Там можно нават не ўсёй арміі адпраўляцца туды. Блин, і з поўначы. Да, прыйдзецца раздзяліць армію. Мы возьмем, заберем гэты город. Як у іх тут асада ідзе? Павольна, у нас час яшчэ ёсць. Ну, тебе реально зараз можна перамагчы толькі калі персонак данесці. Так. Мне перавага ў сіле просто гіганцкая. Так, зараз спынімся, трохі пауза. Мне патрэбна сабраць дастатковую армію, каб разбіць. Так. Так, вось гэта. Давайте вось такі атрад там будзе у... Вось такі набор у нас будзе. Я яшчэ вось гэтую 2000 гэтыя прыбяру. І армію у 8000 мы адправім сустракаць у гэтых хлопчыкаў. Армію 11 000 адправім на поўдзень. Няхай яны там асады маіх гарадоў спробуюць зладзіць.
Гэтую пагоні будуць. Перахапілі. Добра. Призывать на войну. Угу. Нас прапануюць далучыцца да вайны на поўдні. Што там задумалі? Ну я як бы пагаджуся, няхай. Але гэта нейкая вайна, якая мяне менш цікавіць. Дзе яна там? А, вось там. Што, гэта паўстанцы, што ли? Як так атрымалася? Ладно, у нас тут сваё ёсць пакуль. Давайте разберемся тут. Потому что пакуль насамрэч пагроза ад Гондара значна вышэй. Тут як бы не вельмі сур'ёзна. Я магу... дарэчы, тут такая бойка ідзе, што я магу, ў прынцыпе, невялічкую армію адправіць адну сваю ў 2000. І ўсё ў парадку будзе. А з кім гэта... Мне падаецца, гэта баг. Яны павінны вось тут змагацца тэарэтычна. Там нас падмацаванне нашае сустрэлі і перахапілі неудала. Зараз як толькі тут бойка адбудзецца, я гэты 3000 перанакірую сюды, можа быць, кагосьці яшчэ выратуем. Так, вы куды адпраўляецеся? Бо тут бойка ідзе. Мне падаецца, не паспеюць. Ім за пару дзён патрэбна паспець. Іх нават менш, чым пара дзён засталася. Так, яны не паспеюць. Але, хутчэй за ўсё, паспеюць напасці на тых, хто там ёсць. А чым бойка? А, вось бойка працягваецца. Усё. Змагаемся і... Ну там по выглядзе прям без шансаў іх. У нас адзіная армія адступае тут. Вось там багуе насамрэч. Вось гэтая бойка, якая там адбываецца, она адбываецца вось тут. Просто мы юнітаў не бачым. Просто па колькасці прайграных боек яны ўжо павінны нам поўнасцю здацца. Так, давайте тады працягваць гэтую тэрыторыю забіраць, так? Вы куды-небудзь. А дзе Гронт? А, вось он Гронт, з гэтай арміі, якая якраз такі, якая адступае. Ну, добра. Мне припасаў няма, столькі оркаў пракарміць, гэта прям складана. У ідэале бы раздзяліцца цалкам. Вось вы ідзіце сюды. Вось вы ідзіце сюды. А вы ідзіце, я не ведаю, вось сюды. Трошки размяркуем іх, а то реально яны такой гіганцкай арміяй перасоўваюцца па тэрыторыі, якая іх пракарміць не можа. Ага, а тут недастаткова салдат, каб захопы зрабіць, так? Зараз будзем глядзець. Давайте вось гэтых адправім вось сюды. Назад. Яны ж оркі самі сябе кормяць. Дык нават оркі, якія самі сябе кормяць, і ім жа патрэбна з зямлі неяк здабываць гэтую ежу. Ну, тыпу, рабаваць, каб было дастаткова. Калі вас занадта шмат, у вас гіганцкая армія можа абваліцца. Было ў гісторыі, крацей,
у антычнасці. У перыядзе антычнасці быў перыяд гіганцкіх армій. Мільённых армій. Зараз такія арміі не збіраюць. Тыпу, ну, там мільёны былі людзей. Вось. І справа ў тым, што большасць гэтых армій скалапсіравала самі на сябе з-за лагістыкі. Гістарычныя прыклады ёсць, я не памятаю, як называецца бойка. Карацей, па сутнасці там гіганцкая армія на гіганцкай колькасці караблей, просто гіганцкая армада. Вось, але не змаглі сябе пракарміць, таму што лагістыкі не было прадумана добрай. Немагчыма столькі лагістычна падтрымаць такую гіганцкую армію колькасцю ежы, якой патрэбна. І ў выніку армія скалапсіравала сама на сябе і ўсё. Не памятаю, як выпадак. Блін, калі б у мяне была спасылка і, тлумачэнне. Ось, на жаль, я што памятаю, то памятаю. Даўно чытаў. Ось, так што лагістыка гэта прямо вельмі важная хрень. Давай будем разумнейшие пасля падзей дзвюх веж. Адправім мазгулу кемперыць пад радруінам. Мы так і спрабуем. Мільённая? Там нейкая просто шалёная колькасць. Типу, я думаў, што гэта хлусня. Шчыра, там такая абсурдная колькасць была войск, то я падумаў, што гэта прыдуманая просто хрень. Што антычнасць не можа сабе дазволіць такой колькасці арміі. Але ёсць, типу, я шукаў пацверджанне таму, што гэтага не было, типу, што гэта прыдуманая флухта. Ну, можа 50 000 я яшчэ паверыў. 8 этой горай. Пашу, я не магу табе зараз, калі б у мяне была спасылка канкрэтна тое, што я шукаў, вось, але я думаў, што гэта прыдуманая хренацень. Ну не можа быць столькі людзей у антычнасці. Там нейкая просто абсурдная колькасць. Просто абсурдная, ненармальная для антычнасці. І ёсць такі тыпу перыяд, у які збіраліся прям гіганцкія арміі. Я думаў, што гэта казкі. Ну, тыпу, але не. Это задакументаваная хрень у вялікай колькасці дакументаў. Але гэта правал лагістыкі. Гэта просто гіганцкі правал лагістыкі быў. Вось. Правда, чытаў я пра гэта, тыпу, можа, гадоў 8 назад. Я просто спрабаваў знайсці пацверджанне, што гэта лухта. Вось. І я такі, ну ладно, да ладно. І я, карацей, чым больш чытаю, чым больш мяне пераконвае тое, што я чытаю. Што гэта не лухта, не халеры. Я таксама лічу, што гэта тыповае перавелічэнне летапісцаў. Яны любілі арміі по 800 000 апісваць. Насправді 25 000. Можа быць, просто што... Ну, як бы, асноўнае падсумаванне там было ў тым, што, як бы, кабзда. Ну, тыпу, яно... гэта... Абрынулася армія сама ўнутра, скалапсіравала, карацей. Таму што перавозілі, тыпу, вялікай колькасці. Не гледзячы на тое, што яны у выніку паставы арміі для таго, каб па сутнасці большая частка арміі была ў тым, каб перавозіць рэсурсы для арміі, і ў выніку арміі як бы і ўсё роўна не дала рады, вось такое. Сёння рулеціць не будзем? Будзем. Зараз нават будзем. Ну, наконт арміі па 800 000 яны любілі апісваць, але канкрэтна некаторых выпадках, калі і гэтае самае, ну калі з некалькіх рэсурсаў адразу крыніц, то бок нават супрацьлеглых, ідзе інфармацыя, і яны не супярэчаць адзін аднаму, то чаму бы не верыць у то, што гэта была праўда? Ось. Просто, ну, іншых спосабаў у нас як бы даведацца няма пра гісторыю. Калі у нас ёсць шмат крыніц і ўсе гавораць пра адно і тое ж, то і магло б быць такое, ну, хутчэй за ўсё магло. Зараз нарулецім. Так. Навучыць майго каня баявога. Каб моцным быў. Так. Давайте я паузу поставлю. Мы пакуль тут займаемся асадамі і займаем яшчэ больш тэрыторыі. Па сутнасці план такі, заняць усходні узбярэжжа як Андуіна. Вось. І пасля гэтага ўжо нешта прыдумаць. Слухайте, у нас там горад амаль узялі. Я не заўважыў нават. Гэта тэрыторыю, якую мы сабе каланізіруем па сутнасці. Ладненько, давайте рулетачку запускаць.
Реклама паўсюль. Каму уключаюць. Зараз. Зараз буду забіраць у нас спіс пераможцаў. Так. Ось он наш увесь спіс. Давайте яшчэ знешні выгляд на нешта зменім. Мне не падабаецца гэта. Мне падабаецца вось гэты 3 насамрэч. Ну ось прям самае такое маё. Давайте гэта будзе. І прыбіраем усе капы нашыя. Оп, раз кап пайшоў. Эліас таксама пайшоў. Падаецца 8 The Guild і Римволд падаецца кап быў. Чаму так рано? І наадварот са спазненнем у паўгадзіны. Зараз прям трэба як мы ўжо круціць. А то у нас же ж незразумела, што мы ў чацвёрта рабіць будзем. Так, ператусавалі ўсё. Ёсць. Ну што, глядзім. На чацвер у нас Divinity Original Sin 2. А гэта значыць, што ў іншых гулень будзе больш шансу перамагчы на пятніцу. Віншую Divinity Original Sin 2, давайте адразу назву забяру адсюль. Зараз я дадам сабе ў пераможцаў. У спіс. Так. Нечакана. Насамрэч, ну, у вялікай гульні, калі паглядзець там на той же спіс, вось Divinity, так, а ён займае столькі ж, колькі, напрыклад, Цывілізацыя 5 і Half-Life Alyx. Ну, прыкладна, так. У нас Keep Driving і яшчэ пара мелкіх гулень, і тое ж самае атрымліваецца. То бок, па сутнасці, калі глядзець так, верагоднасць расце, але верагоднасць гэта, тыпу, ў межах 5-10%, можа быць, 5-7 нават адсоткаў. Гэта не такая высокая верагоднасць. Я, дарэчы, таму вырашыў не гэта самае. Блін, я скапаваў не тое. Я чаму вырашыў, што не варта у пераможцы альбо ну, калі там каманда Game, я чаму вырашыў не дадаваць верагоднасць перамогі гэтай гульні. Я скажу вам, там нават гульні па 50 000 мелі верагоднасць тыпу абсурдна нізкую. Прям абсурдна нізкую. Яна там, ну, нешта несур'ёзнае, тыпу 3%. Калі вы кінеце 2000 яшчэ наверх, яна падвысіцца на там яшчэ на 0,2 там адсоткі, нешта такое. То бок адсоткі, шчыра, даволі бескарысная рэч. Перамога даволі, ну, размежаваная. Ось. Яно падаецца, што у яе там ажно 40 там нешта тысяч. Насамрэч гэта лухта ўсё. У рулетцы прям гэта не такая вялікая перавага. Так, яна падвышае верагоднасць перамагчы канкрэтна гэтай гульні, але у маленькіх гулень таксама высокія шансы, асабіста калі іх шмат. Так. У нас тут 12:35 ужо. Мы вельмі позненька сёння круцілі рулетку. Ёсць. 45-200 она перемогла. Я хочу пачысціць спіс на гульняў з больш 1000 балаў. Так, патлумач. Спіс ад гулень, якія больш за 1000, я нешта чысціць не вельмі жадаю. Ну, вось, напрыклад, так, ну, сур'ёзна, калі Divinity паглядзець, так, самае відавочнае з спісам, гэта калі яго зрабіць, як ён быў, так, давайте пачышчу яго і пакажу просто. Усе імпуты прыбраць. І возьмем зноў, я зноў забіраю гэты спіс. Дарэчы, вам трэба абнавіць. Не, пакуль не буду абнаўляць. Закіну як ёсць. Глядзіце. Калі паглядзець, вось оно Divinity,
і паглядзіце мелкія гульні, так? Тут, канешне, набярэцца добры дзесятак, там 2, можа быць, гэтых гулень, але насамрэч, тыпу, гэта прыкладна тое ж самае, і гэта не такая вялікая ну, частка кола. Так, у вялікіх гулень верагоднасць больш, але не такая гіганцкая. Ну, тыпу, калі браць кластарам, тыпу, аб'ядноўваць астатнія гульні і глядзець, якая верагоднасць, што Divinity Original Sin 2 не пераможа, так? І вось калі з гэтага выходзіць, будзе даволі відавочна, што насамрэч шмат у каго высокія шансы. Ось. Я зараз просто ад балды кручу. Ось. Ну, типу, камон. Ось. Такая штука. У нас были гульни и с низким... так, я закрыл. Давайте переключу назад на гулю. Ось. И яно довольно спокойно крутится и на мелкие результаты так само. Просто у конкретной гульни маленькая перемагчы верагодность не такая высокая. Ось. И она просто не высокая, але у нас шмат маленьких гулей. Лепш менш за 5 і мінімум 5000 за дадаць гульню. На самай справе ўрывец топ-1 вельмі рэдка падае. Ну, ён падае часцей, чым іншае, але гэта не так часта. Ну, сапраўды гэта не такая высокая верагоднасць. Мяняем Windows 2 на Mountain Blade. Не-не-не, гэта не так працуе. Так, давайте-ка я... Чакайце-ка. Ага, ну, мне трэба спіс абнавіць вам, а то ён паказвае ўсё яшчэ, што ў нас... Так, дзе ён там? Спіс, які круціцца ў мяне, ён якраз таки зараз не актуальны. Вось. Меней 1000. Тыя, якія меней за 1000, я думаю... Ну, насамрэч была думка падвысіць яшчэ планку трохі до 2, можа быць, до 2500, можа быць. Типу, закіньце як мінімум 2500 на гульню, і тады нормально. І, можа быць, каб блытаніны яшчэ было менш, типу, закіньце мінімум 2000, а у нас, па сутнасці, там няма опцый за 2000, толькі опцыі за 2500. Была такая думка. 5к гэта без подписки тыдзень збіраць трэба. Так, я жадаю, каб у любога чалавека, які толькі нават далучыўся на стрым, у яго была рэалістычна гэта, ну, не выглядала як нейкае нешта надзвычайнае. Вось таму, ведаеце, ёсць праблемка, так? У галасаванні ёсць, як бы, канцэптуальная праблема, гэта, якая не вырашаецца. Гэта, скажем так, супярэчлівая, праклятая праблема, карацей. Калі вырашэнне яе прыводзіць да больш праблемаў, чым не вырашэнне яе проста. Вось, гэта тое, што я жадаю, ну, і гэта задумка галасавання, што тыя, хто актыўна глядзяць, тыя маюць больш перавагі, ну, тыпу, проста галасаванне на роўных, тыпу, адзін голас лічыцца за адзінку. Яго праблема ў тым, што ёсць людзі, якія заходзяць, з'яўляюцца рэдка і могуць раптоўна нагаласаваць на нешта нечаканае, так? Гэта, канешне, весела, але ў той жа момант ёсць тыя, хто рэгулярна глядзіць шмат, вось, і хацелася б гэта з павагай да гэтага паставіцца. Тыпу, у ваш час усё ж такі, вы тут на канале, і вы тут часта з'яўляецеся. Вось, і вы атрымліваеце, як бы... Я бы хацеў, каб гэта не канвертавалася у тое, што вы глядзіце, а не проста забягаеце, ну, набегамі сюды. Вось, і якраз такі гэта пункты. Гэта, па сутнасці, пункты, якія выдае набір сімулятора, адпраўляецца 2000. Па сутнасці, тое, што вы глядзіце, і канвертуецца ў пункты, якія потым выкарыстоўваюцца для галасавання. О, усе сотенькі сышлі са спіса. РВДАК, па крыху, па-моему, РВДАК. Я выбачаюся зараз, калі пераблытаў. Альбо Бурбай, не памятаю. Памятаю, што кароткі нік. Альбо зараз вызначыцца, што насамрэч што-небудзь яшчэ. Вось. Карацей, хтосьці прасоўваў дакладна, дабіваў да сотен, да 1000. То бок гэта, па сутнасці, з ініцыятывы чалавека. Вось. То мне спрасціла задачу, гэтай гульні проста ніжэй за 1000, яны ўсё яшчэ там вісяць унізе, і, можа быць, калі-небудзь перамогуць. Альбо я іх альбо проста прыбяру, альбо пагуляю іх. Таму што некаторыя, нейкая з іх была мне цікавая. Хацелася, не так даўно хацелася пагуляць. Half-Life файна было б пагуляць. Але мы прайшлі Half-Life, дарэчы. То цікава, ну мы як бы яго прайшлі поўнасцю. Persona 4 Golden. Я ўвогуле думаў зладзіць серыю стрымоў па Elden Ring, напрыклад. Ён таксама там унізіў сам. Ось.
Так што там такое, што мне трошкі шкада выкідваць. Вось калі новы глядач можа паглядзець свой першы стрым і дадаць гульню ў спіс, гэта добра. Ну гэта і аптымальна. А адзінае, што там ёсць як бы пэўныя спрэчныя моманты, тыпу 1000 пакуль комфортна. Я думаю, 1000 пакуль пакідаць, і няхай яна і так і будзе. Дарэчы, у нас броня новая. Мы забралі ў гондарцаў ламелярную броню, давайте сабе я апранем. Што ён там пачмурылі гондарцы гэтыя? У нас тут невялікі выбар, што раскрываць. Ой, якая позитивная музычка под нашу войну. У нас забрали частку тэрыторыі, дарэчы, чат. Пакуль мы тут гэта з вами таго. Калі назбіралі 5000, то не такія яны і выпадковыя. Ну яны ж могуць, напрыклад, у запісы глядзець, бо жыццё просто не дае часу прысутнічаць на стрымах. Але запіс, гэта ж ты не атрымліваеш пунктаў за гэта. Ну, тыпу, ёсць кластар людзей, якія не могуць глядзець рэгулярна. Вось, альбо не, ну, просто не могуць глядзець, альбо могуць глядзець толькі ў запісы, так? І для гэтых людзей таксама робяцца і запісы на YouTube, напрыклад, ну, і пэўны час можна яшчэ на Твічы паглядзець. Вось. Для гэтага, па сутнасці, опцыя падтрымкі праз кофе, калі... Ну, па сутнасці, падтрымка праз кофе рабілася ў першую чаргу для тых, хто не можа збіраць дайсы. Каму цікава, хто хацеў бы пабачыць пэўную гульню, але не можа збіраць дайсы. Ну, таму што зразумела, што альбо глядзіць у запісах, альбо не можа прысутнічаць увесь стрым, але чалавеку вельмі хочацца. Вось. Адзінае, што, можа быць, варта было б павысіць на большую колькасць платформ, бо, наколькі ведаю, кофе ў Беларусі не працуе. Ось. Але зноў жа гэта глядзець як інтэграцыю ладзіць. У мяне ўсё як падрыхтавана на большую колькасць платформ, але можа быць нейкія праблемы ёсць. Ну не ведаю, карацей, трэба глядзець, што там за платформа і што яны прапануюць. Калі мера можа баннерлорд, я закінуў 7 гульням да 1000. Я бы можа баннерлорд просто так нават бы запусціў дзе-небудзь. Але зноў жа, хапае яшчэ чаго рабіць, і я зайшоў у баннерлорд учора на 7 хвілін. Вось прыкладна так я зайшоў у баннерлорд. Ну, каб вы разумелі, я такі зайшоў, тыркнуў нешта, і такі, не, трэба іншым ісці займацца, у мяне часу няма. І ўсё, 7 хвілін у баннерлорда. Наконт стрымоў дадатковых по баннерлорду. Я не думаю, што на гэта варта запускаць прям стрымы. Так, што яны тут? Яны спрабуюць, яны чорную браму бяруць. Яны шмурэлі там? Вось яны, 10 тысяч гэтыя пруцца сюды зараз. Блин. А вы можете хутчэй захопліваць тэрыторыю, блин. Яны ж зараз прыйдуць сюды ваяваць са мною, так? Просто яны там мяне і разбіць нават могуць. Так, яны, мне падаецца, сюды ідуць. Просто моя-то армія ўжо падстамілася. Вось, дарэчы, у мяне тут трошкі ёсць армія, і можна прывесці. Давайте падвядзем его сюды. Моя армія падстамілася без прыпасаў, і яна памірае проста ад таго, што знаходзіцца на тэрыторыі, якая не можа іх патрымаць. Куды вы паплылі на сваіх лодках, а? Ачмурэлі? Ага, добра, яны проста аплылі мяне і прабраліся вось сюды на поўдзень. Толькі там 10 тысяч. Не, почекай, так, вось 11 тысяч, гэта не тыя. Там іншая армія. Рэйдерамі нас Маргула. Добра. А чаму вы рэйдерамі нас Маргула? Чаму бы вы не далучыліся да вайны? Слухайце, я магу кагосьці ўцягнуць гэтую вайну? Типу хаўруснікаў. Няма ў мяне хаўруснікаў, я адзіноткі, сумны, цёмны лорд.
Там зараз додали бойки на морі сюжет. Бойки на морі коштують 100 злотих. Ось у чому штука. Я не упов... Просто у мене, я спробую якби зекономити, а мені у той же момент хочеться набити доповнення, да... Мені хочеться набити Європу Універсаліс 5, мені хочеться набити, це саме, доповнення у Crusader Kings, яке дозволяє за гэтых самих, за подорожничаючих каратей гулять. А мені хочеться гэты... Что-то яшчэ карацей было, і у выніку вось оно яшчэ гэтае дапаўненне. Блин, не халера яны там прыпёрліся. Яны зараз мою асаду разаб'юць. Ведаеце што, вядзем свае 9000 гэтыя сюды. Адшмурэлі. Так. А там асаду прыйшлося здымаць, бо яны прыпёрліся тут нечаканага боку. У меня хтось збег. Лорд Форлонг. Я тут зараз проигрываю. Слухайте, я проигрываю. Чат, я проигрываю. Я темный лорд, я проигрываю. Чат. Яны нешта робіць. Гондарцы, вы адшмурэлі. Пачакайце-ка, гэта не... А, вось чаму іх так шмат прыпёрлася. Гэта Рахірим. Гэта Рохан долучыўся. Рохан адклікнуўся. Чат. Рохан адказаў. А чаму яны так праігрываюць мне? Я перамог роханцаў. Яны прайгралі мне ў бойца. Чамусьці. Я не ведаю чаму. Т1 мне прайграў у анатацыі і, карацей, прайграў і сышоў. Рохан отказал, так. Рохан. Ну, бачите, калі бы мы гулялі за Гондар, Рохан бы не отказал. 100% чат. Я упевнений. Рохан бы таки, не. Вы там свои король, там, наместник Теоден, альбо як там. Не, почекайте, як там, Денетор, ось. Денетор, наместник, ты, каратей, нахрен ідеї, ми тобі не откажем. Рохан не откаже. А тут Рохан отказал. Ось, до речі, інтриги. А де мої інтриги? Де мій палантір там? Що так холера відбувається? Ми посябравали. О, миленько. Ворога собі тримали. І хрен з їм. Так, давайте по криху. Ми тут відбилися від гэтых чалов, так? От роханцов. А что нам... Блин, у меня все равно рабуть мою территорию. Слухай, мне ще не подобается. Так, можно суд потримать. Что за холера? Мне цікаво. Ось активності. Не то. Чому я не могу типу уплывать? Гэта Саруман. Я могу нешта рабіць? Ён об нас добрага меркавання. То бок, па сутнасці, мы яму у вушы усялякае льем, так? Теодена, мы можем неяк гэта... Чаму мы не можем нічога яму зрабіць? Як я магу быць цёмным лордам, калі я не магу інтрыгі рабіць? Акуратны мір з Теоденом. Ды і хоць які... Слухайте, пачакайце-ка. У мяне вайна неяк вельмі дзіўна трансфармавалася, так?
А, не, усё нормально, мне падалося. Мне падалося, што ўвогуле я зараз ужо з Гондорам не ваюю. Так, мы новыя гэтыя самыя як яны торчур словы катаванне. Вось мы новый тып катаў нейкі жадаем сабе. Гэты чел мяне баіцца, ненавідзець, давайте яго ў турму і катаванне спрабоваць на ім. Ты адэн у зоне... Мне падавалася, гэты змеевуст, ён нейкі... Змеевусын? Не ведаю, як ён перакладзены быў. Карацей, і мне падавалася, што ён пад Сауронам, не Саруманам. Давайте осаду просто. Насамрэч, затрымліваць свае войскі тут. Так, вось так. Значна прасцей просто захапіць асадай. Ну, типу, атакай на форт. Мне реально, у меня армия просто з'ядае сама сябе, па сутнасці. Яны спрабуюць адхапіць сваю тэрыторыю назад, адшмурэлі. А ну, ідзіце дадому. Гондор, go home. Ну, в сэнсе, ладно, гэта я туды іх прыйшоў. Это ўсё наадварот. Саурон атручвае ў розум намесніка Гондора. Ну мае сэнс. Тут неяк бойка, я насамрэч горшай арміяй перамагаю нейкім чынам, я не ведаю. Мае войскі просто жудасна нейкі лютыя, не гледзячы на тое, што прям павінна быць слабей. Павінна быць слабей. Усё. Перамога. О, мой конік захварэў, давайте яму заплатім грошыкаў, каб за ім даглядалі лепей. Вылечыць майго коніка. Так, цудоўна. Пакуль мы можам яшчэ навязаць нейкія ўмовы, так? Што мы атрымаем дадатковую тэрыторыю, просто хацелася б вось гэта яшчэ атрымаць сабе пад кантроль. Я просто магу сказаць, што не. Это ўсё мае патрабаванні ад усёй вайны? Ну ладно, давайте. Мае патрабаванні, каб выкананы былі. Насамрэч, я не такую, каб вялікую тэрыторыю. Не, пачакайце, ўсё, што я захапіў, то я атрымаў. Так? Нормально, нормально. Трэба было, конечно, вось тут яшчэ скончыць. А то, што за хрень такая. Незразумелая. Так, армію распусціць. Усе дадому ідзіце. У меня там же вайна яшчэ на ўсходзе ёсць. Давайте на ўсход ісці. Идем. Что мои войски реально просто мруть. Им складано. Усё. Там и война скончилась, в принципе. Конец. Треба армію по новой збирать. Уже мне. Слухайте, трэба назначыць васалаў, а то вось гэтую хрень я не могу просто. Мне патрэбна альбо тытул новый заснаваць і дадаць яго каму-небудзь. Так. У першым перакладзе Грыма Змеяроты. Угу.
Змеявуст служыць Саруману, а Саруман у фільмах Саурону. Ну ён не толькі прям служыць, нават у фільмах ён не толькі каб служыць. Яны просто типу хаўруснікі на адным баку. А дзе? Што гэта у нас? Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Міклуд. Так, у нас нізкі кантроль над гэтай тэрыторыяй. Нам патрэбна аддаць камусьці кантроль. Нам патрэбны васал нейкі. Давайте, можа... Блин, тут ён ужо і так гэта Назгул шмат кантралюе, яго шмат васал. А не, ну чаму бы не? Ведаеце што? Няхай пад кантролем Маргула будзе. І просто васалаў яму раздадзім яшчэ. Часовыя хаўруснікі, так. І нават не той, каб зусім на адным баку. Ну, як бы, наколькі я памятаю, ён... ну, па сутнасці, у меркаванні Сарумана гэта, па сутнасці, спосаб... мы не можам яго перамагчы, таму лепей проста, скажем так, быць хаўруснікамі, каб нас пашкадавалі потым. Вось, типа, такая логіка. Гэта я зараз маю памяць о фільме, наколькі вось она атрымліваецца. Так, вось вы... Вось вы... Маёй культуры... Гэта ўсё раздаем вось так. І пасля гэтага мы аддадзім гэта пад кантроль твайму васалу, так, правильно? Пачакайце-ка, яны што, адхапілі? Яны ж... Як так атрымалася, што ў мяне ёсць... Вы там ачмурэлі? Як так атрымалася, што гэтыя оркі не пад маім кантролем там зараз? Мы зараз туды прыйдзем разбірацца. Вось, і гэта мы давайте, можа быць, пад кіраўніцтва вось гэтага чала дадзім. У яго будзе шмат васалаў мелкіх. Так. Можа быць, дрэнная ідэя, не ведаю. Я ўжо паспрабаваў так адзін раз зрабіць, нейкая лухта атрымалася, але ў любым выпадку. Ты у нас атрымліваеш. Вось, даць яму васала, вось так. Ты атрымліваеш васала. Раз, два, три, 4. Гэта я толькі аднаго могу даць, адначасова. Ладно, на табе васала. Яшчэ, трымай. На табе яшчэ васала. Вось гэта. І на табе яшчэ васала. Вось гэта. Это будзе зараз увесь твой домен. Разбірайся з гэтым. Саруман казаў пра гэта Гэндальфу, так, але персёнак ён шукаў не для Саурона, а для сябе. Памятаеш, куды оркі неслі хоббітаў? Ага. У Айзенгард, дакладна. Слухай. Дамініон Айзенгарда, добра, зразумеў. Гэта мае сэнс. Вось бачыце, тут чамусьці неяк так атрымалася. То гэтыя оркі, хоць і маёй культуры і ўсё вось гэта ўсё, я адправіў вось гэтага чэла, каб ён сачыў за... раздаў яму васалаў, а ён неяк прадзяўбаў. Каго вы слухаеце? Вы мне падпарадкоўваецесь, так? Ён чамусьці аддаў адну тэрыторыю. Ён што, не мог уже кантраляваць там, альбо што? Ведаеце што? Мы зараз трохі пазбяром армію і... Мы, в прынцыпе, можам і зараз адправіць тыя войскі, якія ёсць. Які бы там былі оркі, а не урукхаі. Там былі якраз такі урукхаі і... сутнасць у тым, што Саруман проста разабраўся ў тэхналогіі, па сутнасці, стварэння оркаў. Наколькі я зразумеў логіку. Так. Чаму вы не пад маім кантролем?
Чаму яны гэта не будуць прымаць? Я іншай расы, там у мінус 50. Вы там охренели? В прынцыпе, як бы я магу забіць, няхай яны там і будуць. А што гэта за лухта? Як ты дазволіў гэта? Лорд Мордул вусны Саурона. Ты што там нагаварыў ім? Вусны мае. Ачмурэў. Давайте, поседжанне. Падыходзьце, хто там што ожидае. Угу. Орки пришли, и что вы ожидаете? Культурное принятие. Добре. Назгул мой нешта падыходзіць да трона. Я зараз вельмі кароткі, таму што яны гэта па сутнасці падзеі, якія не вельмі накладваюцца на сусвет. Там тыпу легенды пра вас скажуць, вы там вялікі. Не, ну папярэдне яшчэ было куды не шло. Але яны гэта саромячыся Назгула, вось гэта ўсё трошкі гучыць дзіўна. Падараваў белага імператарскага слона функцыянеру. Тыповую самадзержаць. Не, нормально ўсё, мы гэта. Усё пад нашым кантролем будзе. Спадзяюся. Ладно, давайте. Он там прапанаваў ваяра нам. У нас не хапае ежы. Угу. Это якраз таки вусны Саурона. Яны кажуць, што там карацей іх у асадзе яны прасядзелі, у іх ежа скончылася. Давайте прапануем. Трохі золота. 690 золота для нас это ничто просто, насамрэч. Добра. Пасяджанне ёсць, армія у нас падзбіраецца. Што мы можам? Мы можам працягнуць бойку, калі армія збярэцца, можам працягнуць бойку з Гондарам. Дарэчы, ўжо 3007 год. Дзе, блін, Більба, маць яго, пярстёначак? Дзе? Где мои перстонки? Вертайте мне мои перстонки. Просто мы когда-то... Нам праз 10 годов 10 только з'явятся першие признаки того, что персонок 10 там. Просто я решение такого не могу принять. Типа, о, а давайте-ка мы займемся этим самым. Перстоночками своими. Так, мы тут ничего ковать не можем. Я сабе там столькі на каванне дадаў і нічога. Гэта, па сутнасці, бессэнсоўная дадача была вось сюды. Можна было гэтага не рабіць абсалютна. Рукаі таксама шворкі, проста больш моцныя. І па лору іх выводзіў сам Саурон, а не Саруман. Не, пачакай. Мне падавалася, Рукхай гэта выключна прыкалдэс Сарумана, не? Я нават не ўпэўнены, адкуль у мяне такая думка, але... І не так. Можна захапіць вось гэта. Давайте все ж таки обвястим войну, заберем себе эту территорию. Что за холера такая? Мы ж тут этот тиран. Так, армия, збирайтесь-ка. Тут чел у 400 юнитов, нечто там себе напридумывал. Что он там кировать будет? Чимсти. Давайте вот эту 2000-ную армию отправим.
І ось гэту яшчэ. Няхай яны туды пайдуць, а астатнія у сябе на тэрыторыі застануцца. Я толькі фільм пераглядал. Там Саруман стварыў рукай Саурона. Ну, па фільму там увогуле у гэтага самага у Саурона ж увогуле не было рукаяў. Усе ўрукаі, якія былі, яны выключна каля Ізенгарда тусілі. Ось. А потым і ну оркі, якія былі ў Мордары, яны ж там такія, типу, больш мелкія. Ну, зноў жа, я магу памыляцца, шчыра, я прям за што памятаю, то і кажу, але ўпэўненасці ніякай няма. То, в прынцыпе, захапіць няма чаго. Ага, а вось тут мы асаду будзем 7 месяцаў ладзіць. То бок, людзей мы захапілі там хрен ведае за які кароткі прамежак часу. А дзе мой Горн? Это Грон. Де ён падзеўся? Ён тыпу падымаецца і ўсё, калі мы распускаем, ён не з'яўляецца зноў? Як гэта працуе? Ну ладно, тут в любом выпадку нормально мы. Нехай ось застаецца, тут армія ў 5000. А, у прынцыпе, можна атаку. Не, атаку я не могуць. Сцены трэба прабіць. Там сцены нават ёсць, не халеры. Мо калі Голум памёр, здарылася падзея, Більба прадзяўбаў кольцо. Не, да глядзі, Голум быў у гэтым самым. Більба не прадзябаў уже кольцо, ну і персонак то ў яго застаецца. Ён персонак атрымаў яшчэ ў падзеі там старыя падчас Смауга, так? І персонак увесь час быў яго. Справа ў тым, што Голум просто навёў на ідэю, што дзесьці у хоббітцаў карацей ёсць. Але Голум у нас помер у нашых падзеях. Ён там не ведаю, як яму гэта атрымалася, але Голум у нас карацей у вязніцы быў у пачатку, ён просто помер. Можа, гэта не запусціла падзеі, што мы ведаем, што яно ў хоббітцаў, і таму я не магу шукаць іх. Можа быць так, гэта магчыма. Але праз 10 гадоў 100% павінна быць так, але з іншага боку. Ну так, Більба паспрабуе сысці, так ці інакш, гэта не звязана з назгуламі альбо неяк так. Вось, і ён скарыстаецца персёнкам у шыре, правильно? І калі ён скарыстаецца, Саурон будзе ведаць, што дзе персонак у любом выпадку. Ён пачне яго шукаць там. Без Голума Саурон нават не ведае, што персонак знайшоўся. Ну як бы... Ну ладно. Так, осада выиграна, перемога тут. Забираем территорию назад. Все, и он зараз снова мне парковывается. Армии, разыходимся. Это нам у новых фильмов кажуть. Ну. Просто про існаванне, калі персонакам карыстаюцца, Саурон жа адчувае. У фільме гэта вельмі неяк жорстка показана, ну, типу, прям вока накіроўваецца. Але адчуванне, што... Ну, я зараз, блин, так па памяці расказваю то, што я чытаў 20 гадоў назад. По-мойму, там было просто адчуванне, што, ну, по типу, дзесьці штосьці, ну, звярнула на нас увагу. Ну, типу, у Фрода там было такое адчуванне. У Більба, што цікава, чамусьці не было такого.
На Берсимулятор адправіцца яшчэ 100, дзякуй вялікі. Неяк так, вам падаецца, я ж, зноў жа, я не такі прям упэўнены ў гэтым. Ось, а так глядзіце, у нас, у прынцыпе, мы трошкі пашырыліся сюды. Новую вайну мы развязаць не можам, у нас, по-моему, просто па правілах, як гэта працуе. Альбо магу развязаць. Магу развязаць. О, не, гэта разрушыць перамір'е паміж намі. Я, блин, цёмны лорд. Такое... Цёмным лордам трошки пофиг на такое. Найміты, ладно. Ну тут яшчэ трохі армія падзбіраецца. Але з іншага боку, ён-то згубіў тэрыторыю часткова, і мы сталі мацней. То бок наша армія зараз больш. Ерахірымы, там усяго Рохан, не гледзячы на яго вялікую тэрыторыю, усяго 6000 мае арміі. Што дзіўна. Я здзіўлены. А, ну, в прынцыпе, контр, калі паглядзець, так-то зразумела, што ён значна больш. І розных будынкаў у яго там больш. Так. Абароны, памеры гарнізонаў. А, не, гэта Барадур сам по сабе. Это мацней становіцца. За тое, што на Барадур у нас нападуць, я нешта не хвалююся. Так он тиранія. Ён же як параметр тут ідзе, правильно? А, ну у нас жах наш і так максимальны. Окей, ладно. Глядзіце, план наступны. Зараз невялічкі перапынак, літаральна пару хвілінак, і далей працягваем. У нас па часе, насамрэч, не толькі каб шмат мы можам насядзець. Ось, таму што праца сама сябе не зробіць. Ось, але мы можам трошкі падзатрымацца, мне падаецца, калі нічога такога не адбываецца там. Добранька. У любом выпадку пару хвілінак перапынка, зараз вярнуся.
Так, я вернулся. Это что, я на паузу не поставил гульню? А то час падаецца просунуўся наперад. Так. Нейкі банасін Фарас Балак дадаўся, і ён падказвае нам, што нам патрэбна рабіць. Я там шмат шпіёнаў сабе наняў. Можна прапанаваць яму далучыцца да нас. Альбо мы атрымаем шмат досведу, то бок атрымаем ад яго максімальна досведа у таямнічых мастацтвах і заб'ем яго пасля гэтага. Мне падаецца ў стылі Сарумана апошняе. Сарумана, выбачаюсь, Саурона. Тут ёсць пытанне, як менавіта працуе тое, што Саурон бачыць, скарыстаўшыся пярсцёнкам. Памятаеш, у Бры Фрода ж карыстаўся ім, і нічога. Ніякага пачуцця вогненнага вока, што вось-вось цябе знойдзе. Тое ж самае было з Більба. Ён таксама час ад часу насоўваў яго на палец, каб хавацца ад сваёй даражэнькай радзіны. То бок гэта не нешта аўтаматычнае, і патрэбна быць выкананыя пэўныя умовы. Ну, я так і разумею, але я проста думаю, што гэта па сутнасці, зноў жа, гэта ж усё алегорія гэтага Толкіна. Я думаю, што ў меркаванні Толкіна гэта хутчэй не літаральнае вока, якое з табой сочыць, а тыпу карыстання тэхналогіямі зла. Нагадваю, Толкін жа быў яшчэ гэтым, як яна называецца, чалавек, які не любіць тэхналогіі. Вось. У меркаванні Толкіна, мне падаецца, гэта, ну, як ідэя, я спрабую зараз яму ў галаву залезці, чалавека, які не існуе ўжо даўно, што, па сутнасці, карыстанне тэхналогіямі зла і ёсць зло, так? І карыстанне пярсцёнкам, гэта, скажем так, зло цябе заўважае ў сэнсе таго, што ты яму становішся бліжэй да яго. Вось, ну, такое, тыпу, ведаеш, калі ты робіш штосьці падобнае, як і, ну, злачынцы, так, то ты атрымліваеш за ўвагу гэтых злачынцаў. Хутчэй у такой алегорыі, а не канкрэтна нейкай механікі, скажем так. Ось, таму што я не ўпэўнены, што ўвогуле Толкін думаў межамі механік канкрэтных. Калі справа датычылася магіі, то мне падаецца, у Толкіна вельмі шырокі дыяпазон быў, тыпу, гэта магія, і ўсё. І ён не адзін адказ на гэта быў, гэта была магія. Гэта таксама непраходная мясцовасць? Так, непраходная мясцовасць. Ой, зноў жа, я не тое, каб там спецыяліст, калі ў кагосьці ёсць лепей тлумачэнне, калі ласка, дзяліцеся. Дарэчы, вусны Саурона, яны старэюць. Ён пакрыху, ён не маладзее, у адрозненне ад нас, дарэчы, наконт нас. Можа быць, варта мне рытуал цёмны правесці, каб працягнуць сваё існаванне? Так, яшчэ нейкі вязень помер. Як вы там все пазбіраліся-то мне ў вязніцы-то, людзі? Так, у турме яшчэ 4 персанажы. З таго, што мы само зло, нам, па сутнасці, няма сэнсу дамаўляцца з людзьмі так-то. Толкін бы не быў задаволены AI. Ну, гэта 100%. Ну, тыпу, не, каб ты разумеў, узровень Толкіна, яго, вось гэтага, я не ведаю, як, круто было бы скарыстацца гэтым тэрмінам, карацей. Ён лічыў, што падчас другой сусветнай нельга карыстацца самалётамі. Назгулы гэта, па сутнасці, самалёты. Тыпу, для яго карыстанне брытанцамі самалётаў, гэта калі б хобіты, гэта літаральная цытата, што гэта быццам бы хобіты селі бы на Назгулаў. Вось такое. І паляцелі бы на Назгулах. Вось прыкладна такое. Ён не лічыць, ну, ён, тыпу, на такім узроўні. То бок самалёты дрэнна, ваенныя. Вось усё гэта ўсё прям беда, усе беды ад гэтага.
Ён аміш? Што такое аміш? Не, ёсць просто тупо по типу людзі, якія, ну, супраць тэхналогій. Ось. І гэтага ёсць штосьці там тэрмін нейкі. І вось ён якраз таки такім быў. Цытата наконт Назгулаў, гэта я прям не прыдумаў, гэта прям я памятаю, што цытата такая была. Гэта быў ліст, па-мойму, калі я зараз не памыляюся, гэта быў ліст яго да яго брата, які на вайне якраз таки лётчыкам быў. Брытанскім. Мы можам заснаваць святы орден. Як гэта так павінна працаваць увогуле? Святы орден. Ну давайте, чаму бы не? Типу мы можам, я ніколі святых орденаў не ствараў. Святы орден наш. Як бы гэта не працавала. Так, я просто браў тое, што дало мне больш опцый, я там не вельмі чытаў нават. Што за падзея? Што гэта? У нас ёсць святы орден, што бы гэта не значыла, так? Меркаванне. Можна наняць кагосьці, каб нам зрабілі артефакт. Ну, я нават не ведаю. Уварванне ў Гондар, дарэчы. Вось, мы кантралюем частку тэрыторыі. А ты што такое? А, мы павінны поўнасцю гэтую тэрыторыю кантраляваць, так? Ага. І вось гэта ў нас... Зразумеў, то бок, ну, літаральна, я правильно ўсё зразумеў тады яшчэ. Нам, па сутнасці, каб уварванне ў Гондар падзею пачаць, нам патрэбна кантраляваць усю гэтую тэрыторыю. То бок, ну, усё ўзбярэжжа. І толькі тады, калі рака, гэтая Андуін, будзе поўнасцю наш усходні бераг, толькі тады мы можам пачаць поўнае ўварванне. Окей. А можаш паглядзець, ёсць на захадзе мапы Валінор? Так. А Валінор ён дзе? Не гэта? А, вось, Аман і тэрыторыя Валінора. Вось оно. Валімар, там, Тіріон, я шчыра... Я памятаю, што эльфы ўплылі за мора. Вось такое. То бок, тэарэтычна, можа, маглі бы за іх, дарэчы, гуляць. Яшчэ часоў Хоббіта было вядома, што Толкін не надта добра ставіцца да тэхналогій. Ну так, не, гэта як бы... Гэта не той, каб сакрэт. Ніколі ім не было. Цалкам магчыма, што менавіта гобліны вынайшлі некаторыя машыны, якія выклікаюць жах ва ўсім свеце, асабліва мудрагелістыя прылады для забойства вялікай колькасці людзей адначасова, бо заўсёды захапляліся коламі, рухавікамі і выбухамі. Ну так, так, так. Ён вельмі адкрыты. Блін, слова бы это адкрыта быў такім вось чалом. У прынцыпе, як бы разумею яго у пэўным сэнсе. З іншага боку, разумею, што, на жаль, сусвет так не працуе. Нельга адмовіцца ад тэхналогій і спадзявацца, што хтосьці іншы на цябе не нападзе з лепшымі тэхналогіямі. Ну, вось, такая вось штука. Як бы так не хацелася, ну там зусім няма чаго было б рабіць. Не, ну сядзіш сабе, карацей, 1000 год, колькі іх там, колькі гадоў там у тых, хто імі кіруе. Вось у гэтага, напрыклад, 9914 гадоў. Сядзіш сабе, сотнямі гадоў просто пропускаеш эпохі, і ўсё, і сядзіш сабе, развіваешся. Тут нешта, карацей, вайна, там, пярсцёнкі, а вы такі, да і хрен з ім. Да і нарм. Дарэчы, чума нейка распаўсюджваецца.
У нас таксама не той, каб шмат чаго адбываецца. Я, па сутнасці, магу развязаць вайну вось сюды на поўнач. Ну, уже я ждаў там аб'яднанне невялічкае зрабіць, можа быць. Мы можам... Я не ведаю нават. Хацелася б сабе нешта яшчэ нейкага экшону, але, на жаль, у нас па часе не той, каб шмат. Вось, і трэба ўжо скончваць. На гэтым я хутчэй за ўсё скончу. Прям зараз. Вось, таму што мы ўсё роўна армію тут не збяром, і кудысьці не пойдзем, таму што мне ўсё роўна прыйдзецца згортавацца нават падчас любой бойкі. Вось, таму я прапаную перадаць вас далей. Сам я пайду працаваць. У нас наперадзе яшчэ, у нас гэта канец тыдня, таму я жадаю вам добра адпачыць на выходных. Я бачу Рудзі зараз у Totally Accurate, у TEPS, у Totally Accurate Battle Simulator. Пойдем да яго. Спадзяюсь, он там з інтэрнэтам свае праблемы павырашаў. А я жадаю вам добрага дня, добра вам пачыць, добра папрацаваць. Хто яшчэ працуе, пакуль яшчэ до конца дня яшчэ час ёсць. Пабачымся з вами ў панядзелак. У панядзелак будзе таўматург, далей польская. І можа быць, я нешта, ну, калі стамлюся, то я пераключуся на нешта іншае. Паглядзім. Персонак хутчэй за ўсё яшчэ ў Бэггінса, але дзе яго шукаць? Ну вось пакуль я не ведаю, ці ёсць івент на гэта. Паглядзім. Можа быць, яшчэ будзем працягваць і даведаемся. Я ўпэўнены, тут павінны быць падзеі, інакш навошта як бы гуля. Такая важная падзея для Саурона. З голому мне ёмка выйшла. Ну, ён сам упаў дзесьці неўдала. Гэта не я. Я шчыра хацеў даведацца ў яго, дзе персонак. Добренька. Паляцелі да Рудзя.